Добрый вечар. Зараз у мяне адзіная магчымасць праверыць гэтую гульню гэта на стрыме на самім, бо яна неяк вельмі дзіўная, яна старая гульня і захоп з ёй, як звычайна, мае свае прыкалдэсы. Эм, Таму буду зараз эксперыментаваць, бо у мяне няма магчымасці, не было магчымасці яе праверыць асабіста. Зараз яе перазапусцім. Так, момант. Давайте так. Сёння мы гуляем. Паспрабуем зараз пагуляць у Legacy of Kain Defiance. Зноў жа, захоп, як толькі я табуюся з гульні, яна ламаецца адразу. Таму спрабуем зрабіць, што атрымаецца, так? Вось наколькі у нас атрымаецца. Так, зараз пашырэнне экрану. Так, пашырэнне экрана я правільна паставіў. Чаму яна ўпала? Вітаю, Нернурем. Так, сьогодні буде трошки технічно налади стрима, бо до початка такої можливості не було. Так. Дайте момент. Ну, давайте ще одну спробу запускаю зараз. Я спробую змінити угольнір поширення, і вона падає на гэтым. Я спробую з її тапнутися, і вона падає на гэтым. Потому что інакше ось то, що поширення ви бачите, хоч воно і є. Так, спробуємо, давайте рефрешуємо. Вельми голосна гульня. Калі яна зараз не упала, то гульня насамрэч вельмі голасная. Я спрабаваў яе зацішыць, бляха, а яна ўсё роўна голасная. Ну і вось, табнуўся, ўсё, карацей, гульня памёрла. Я не магу праверыць гук, у мяне няма магчымасці такой. У мяне няма магчымасці што-небудзь, ну, то бок я не магу самастойна праверыць гук, мне патрэбна ваша будзе дапамога. Толькі зараз спрабуем нешта з пашырэннем вырашыць, бо інакш яно будзе ўверху, злева зверху. Так, на старце адразу. Гэта гульня старая, то бок гэта не рэмастер. Яна як ёсць. Так. Давайте спробую. Ну, давай вышей. Давай, гульня, калі ласка. Мне падаецца, яе магчыма запусціць трошки меншым пашырэннем. Вітаю, Цмонг. При танке можна кота расцягнуць на ўвесь астатні стрым. Экран типу мега-стример. Так, неблагая ідэя. Карацей, яно падае таксама. Так, дайте-ка яшчэ раз перезапускаю яе. Зараз паспрабуем меншае пашырэнне зрабіць. Зноў жа, я раблю гэта зараз, бо без гэтага самага, без стрыма я не магу гэта праверыць. Як толькі я табаюся ў OBS, у мяне не два манітора, у мяне толькі адзін манітор, і адразу ламаецца гульня тады. Так, ну буде тады ось так прыкладна. Спрабуем менш пашырэння. Мне падаецца, ну, канкрэтна ў аднаўленні вось гэтым рэфрэш-рэйце праблема. Зараз пачакаем. Можа быць, гульня пераключыцца назад, бо яна па тыпу ў мяне разгарнулася, але, ну, проста чорненькі экран. То бок тое, што вы бачыце, гэта яно ёсць. Ось такая вось гульня. Калі не атрымаецца, я можа яшчэ... Блін, у мяне нават каналу дадаткова няма для тэстаў такіх. О, я ведаю, я можа ноутбук подключу, каб просто сачыць з тым, што паказваецца, таму што мне падаецца, гэта гульня для налады прыкладна на некалькі гадзін. Ну, і такое можа пнуцца лёгка. Я разлічваў, што яна ўсё ж такі нейкая жывая будзе плюс-мінус, але не. Не жыць не жадае. Калі што, нешта запасное запушчу. Стрым наладак. Так, вось можа атрымацца так, што яно і будзе.
Это вам не ў рэмастары гуляць. Это вам сапраўдны геймінг нулевых. Ось так ён, блин, і выглядаў. Калі гульню сядзіш, блин, 3 дні наладжваеш, каб запусціць. Потому что она у тебя не запускается, там некие драйвера потребно из интернета спамповать. У тебя интернета нема, блин. Так. Ведаеце, самая подстава была. Самая жудасная увогуле кошмар мой быў. Я вельмі чакаў першага портала. То есть, ну, потом я літаральна яго чакаў. І я тады пачынаў ужо пакрыху набываць ліцэнзіі. Вось, я купляў іх не шмат, гэта было літаральна вось абмежавана, я па тыпу так адзначаў, што я жадаю даць грошы па тыпу распрацоўшчыку і набываў канкрэтна ліцэнзіі. Усяго, можа, гулін 4-5 у мяне было. Я памятаю, у мяне былі касмічныя рэйнджеры першыя, другія. Я памятаю, у мяне быў вось портал, я набыў першы тады. Half-Life 2 не памятаю, по-моему, нават яго я афіцыйна, ну, ліцэнзію не набываў. Карацей, вось такія гульні, якія, ну, я лічу, што вау, кайф. Просто, ну, мы ж не будем вось так гуляць, разумеем? У Legacy окей, мы ж не будем в гэтым рэжыме. Маглі б у доту гуляць? Маглі бы. Тэрмінурнявых вось так гульні запускалі паўстрыму. Ну, нешта, карацей, магчыма, так і будзе нас чакаць зараз. Давайте по крыху. Давайте вось. Так. Я уже 1920 побывал. Блин, и мне же отрымливалось. Она же запускалась, она вот на стриме показывалась, по-моему. Просто я табнулся, и она все померла. Refresh rate, давайте. Я не помню такой, який у меня refresh rate. Треба глянуть. Так вось, який самое жесткое на Matchmaker 10 тысяч отправляется. На 9. Недавно, насамрэч, я говорю меч магія, але калька з расійскай не так даўно нагадалі, што Might and Magic так-то на беларускую добра кладецца, моц і магія. Так што на моц і магія 9 адпраўляецца 10 тысяч. Дык вось, гісторыя пра портал. Для тых, хто не знаём, з'явілася тады супер навінка у момант, калі выйшаў портал і Orange Box, увогуле, хто ведае, там Team Fortress 2, портал і Half-Life другі. І ў той момант супер-пупер навінка, нідзе ні ў каго такога не было, нахер нікаму не патрэбная прылада, усе ненавідзелі яе, гэтая прылада называлася Steam. Поўная херня была прылада, усе яе ненавідзелі. Вось, дык вось, гэтую прыладу ты бярэш такі, набываеш дыск ліцэнзію. А ён каштуе, ну, па тыпу даражэй, чым што-небудзь. Пры гэтым я ведаў, што портал даволі адносна кароткая гульня, яна каштавала, блин, па тыпу 3 разы, чым піратка. Вось, набываю такі портал, а яна такая, глядзі, а усталюй-ка Steam. Я такі, а мяне дакладна ліцэнзію прадалі, а не піратку нейкую, таму што я збіраўся усталёўваць портал, а не Steam. Які нахрен Steam? Што гэта такое ўвогуле? Усталёўваю Steam, і ён такі, а калі ласка, выйдзі ў інтэрнэт, а я такі інтэрнэт па картках. Адшмурэць проста. Мне было, ну, я ахрынеў просто ў той момант, што калі гульня такая, па тыпу, я усталявалася на 200 мегабайт. Я такі, якая гульня ўмесціцца ў 200 мегабайт? Вы падманваеце мяне. Вось. Усталёўваю я гэты Steam, і ён мне такі, падключэнне да інтэрнэту, калі ласка. Там ствары аккаунт, я такім, блин, літаральна мяне падманулі проста, мяне як паха развялі. Вось. Я усталёў, я гэта самае, я па картцы заходжу ў інтэрнэт, і ён такой, я табе гульню спампую зараз. 3 гигабайты, там 2 гигабайты, 1,5, неважна. У мяне інтэрнэт быў, у якім музыку 3 мегабайты пампаваць было па тыпу хвілін 10-15, ну, это немагчыма было так хутенька. Можа, больше нават. Вірус нейкі. Так, я так і падумаў. Я сур'ёзна падумаў, што мяне, я так гэта сама разгубіўся, я палічыў, што мяне развялі як лаха апошняга. Што прадалі мне просто піратскую херню нейкую. Вось. І каб вы разумелі, 1,5 гіга гэта да халеры грошай. Ну, па тыпу, гэта даражэй, чым сам дыск з гэтай гульнёй. Я у выніку пайшоў з маці дамаўляцца, карацей, ўсё ж такі, ну, па картках інтэрнэт, так? Там у мяне хуткасць была 10,5 кілабайта ў секунду. Гэта ў лепшым, калі вецер правільна дуе ў правільным напрамку, то тады 1,5 кілабайта ў секунду. Вы разумееце, колькі 1,5 гігабайта пампаваць? Толькі ўначы з аднаго часу ночы, можа, зараз памыляюся, прыкладна з 0 да 1 часу ночы, да 6 утра патрэбна пампаваць.
А з тым і ёсць вірус, я згодны. І вось я пампаваў гэты, карацей, 10 тыдзень у мяне заняло, уначы я сядзеў, таму што, памятаеце яшчэ, патрэбна было спампаваць прыладу, якая дазваляла дапампоўку, таму што умысны там інтэрнэт-эксплорер не ўмеў такое. Ну, дапампаваць файлы, які ўжо пачаўся пампаваць, правильно? Вось, і там флэш-геты розныя былі, розныя прылады былі, карацей, каб можна было такая магчымасць была. Дык вось я, карацей, пампаваў 10 тыдзень. Уначы садзіўся і чакаў, карацей. Гэта было лета, таму, ў прынцыпе, было нармальна. Вось. 1,5 гигабайта, не, кілабайта, полторы. Вось, download менеджер, вось такое. І, карацей, пампую я гэты самы. Я выплаціў ўжо гэтыя грошы, я ўжо праслізіўся, аддаў грошы, там з маці дамовіліся, каб я у рабства сябе просто прадаў за гэтую гульню. А потым яна такая, ведаеш што? Я вось зараз усталявалася, а зараз я аднаўлюся. І я такі, что? Что ты зробіш? Я такой, что у сэнсе? І яна такая аднавілася, ну потым яшчэ на мегабайт 200. І я такі, охренеть, мяне разводзіць як лаха. Я такой, ну раз уже я ў гэтую латарэю гуляю, давайте, карацей, працягваю до конца. Паглядзім ужо, чым гэта халера, сука, скончыцца. У канцы гульня такая, ну ведаеш што, мне пастаянна патрэбна падключэнне да інтэрнэту, каб працаваць. І я такі, што? Вы охренели, зусім охренели. Потым апынулася, што ёсць офлайн мод у Steam, і можна запусціць пасля гэтага, але не дай бог пусціць гэтую прыладу вар'яцкую зноў у інтэрнэт, бо яна знойдзе аднаўленні для Portal і не дасць яе запускаць. То бок, калі з'яўляецца аднаўленне, ты не можаш запусціць гульню. Таму патрэбна заўсёды яе ў офлайн модзе трымаць гэтую прыладу. Але як мінімум раз у месяц трэба заходзіць у інтэрнэт ёй, таму што інакш яна блакуецца нахрен. Гэта просто кабзда. Я прайшоў Portal хутчэй, чым я пампаваў яго, каб вы разумелі. То бок і па тыпу на праходжанні першага Portal у мяне выйшла, ну можа некалькі дзён, там 2-3 дні. Настолькі падставы просто уявіць сабе немагчым было. Гэта кабзда. Колькі нырак у мне засталося, што такое ныркі? Блин, это кабзда просто. Так что не давярайце усялякім херовінам, калі яна патрабуе ад вас грошай, яна яшчэ цягне з вас грошай. Ну, в принципе, зато я добра пабавіў час. Мне спадабалася. Так, давайте я літаральна пагляджу, якое у меня... Просто пашырэнне у мяне экрана значна вышэй, оно там 2560. Так? Аднаўленне у мяне... Есть у мяне такая інфармацыя, а? Ага, ён змяняемы. Можа, у гэтым праблема? Зараз каты яшчэ бесаёбяць на фоне, там увогуле складана ўсё становіцца. Ну, 165 у мяне. Я што на стрыме расказваць. Я тады на гэта не разлічваў. Ведаеце, я тады быў вельмі сумны. Вельмі шчаслівы, што я пагуляў у першы Portal, і пры гэтым быў вельмі сумны хлопчык. Блин, слухайте, гэта пахне літаральна, што мы зараз наладамі будзем займацца яшчэ хвілін 15-20. Ну паглядзім, як атрымаецца. Ось. Ну, карацей, пабачце такую прыладу, як Steam, не усталёўваеце. Яна потым ад вас падключэнне да інтэрнэту будзе патрабаваць, небяспечная халера. Тады ненавідзелі Steam, шчыра ненавідзелі ўсе. Таму што ў Steam было літаральна 3 ігры, ну, гульні. Гэта быў Half-Life 2, гэта быў Team Fortress 2 і Portal. 3 гульні. Нехта там на IG Store гоніць, ну вось, блін, з чаго Steam пачынаўся. Дота? Пачакай, не. На доту я маральна не гатовы зараз. Так, давайте, ось спрабую зараз налада майго манітора. Вось літаральна вось яна. Вось яна такая. Нічога гэтага не кранаю. Пакінем як ёсць. Вось яно мне ў чорны квадрат пераўтвараецца. У вас прамавугольнік, а ў мяне у квадрат просто. У баку экрана і ні халеры не адбываюцца. Ён увесь час мяне выцягвае грошы, так? Як вы думаеце, дзе я, блін, запускаю зараз Defiance гэты? У гэтай клятай, блін, прыладзе, якая пачалася ў мяне з Portal першага. Xbox One усе таксама ненавідзелі праз пастаяннае падключэнне да інтэрнэту. Xbox One патрабуе неабходна абавязкова падключэнне да інтэрнэту? Дзівосна. Окей. У меня просто, ну, у меня апошні Xbox быў Xbox 360, у меня далей Xbox не было. Я не вельмі сачыў, што ў іх там увогуле ёсць.
Так. Блін, ну, глядзіце, я хутчэй за ўсё у мяне займе яшчэ пэўны час налада. Я не думаю, што варта зараз гэтым займацца. Давайте гэты самы. Давайте нейкую прыдумаем сабе халеру. У мяне ёсць такое, па тыпу запусціць без нейкага сюжэту. О, мне падаецца, у мяне нейкая дэмка была. Блін, у мяне была дэмка нейкая. Так, Foundation мы з вами паглядзелі, так. Moonring таксама, і гэта я паказваў папярэдні раз. Была у мяне нейкая дэмка. Ну, гульня такая мелкая, па тыпу, каб вам паказаць. А, вось яна, Super Fantasy Kingdom. Яна не вельмі, ну, яна такая спецыфічная. Яе не вельмі цікава глядзець, яе цікава гуляць. Так. Інструкцыя ад карыстальнікаў няма ў сцеме. Дык справа ў тым, што я бы мог і на нізкім пашырэнні гуляць, але калі я захоп экрану раблю, то яна вось так падае. То бок яна яшчэ неяк з OBS-ам канфліктуе. Вось, і нават калі захоп, вы бачылі, яно злева зверху там уверсе, і я не магу перайсці ў OBS, каб змяніць налады, таму што калі я пераключаюся на OBS, яна крашыцца. То бок гуляць вы можаце у Defiance, не праблема, спакойна спампоўваеце. Пытанне з OBS-ам разабрацца. Ну, как бы и вам показывалось нормально, и мне нормальная была. Ну, потому что яно канфліктуе неяк. Мне як пашчасціла, я сутыкнуўся са Стимом адносна позна і не вельмі шмат часу пракарыстаўся. Потым з'явіліся летсплееры, а затым і стрымеры, і набываць гульні зрабілася бессэнсова. Так. Ну, яна-то запускаецца. Так. На лады. Не, слухай, тое, што там скінута, яно нармальна. Яно рознае. Так, так, у мяне яно працуе, гульня што працуе. Просто калі я спрабую яе пашырэнне вялікае зрабіць, яно тады падае, і хутчэй за ўсё гэта за OBS. То бок яно хэтампер канфліктуе з OBS канкрэтна. Спасылку бачна, так я ўжо прачытаў. Там не тое, каб тое, што да мяне датычыцца, мне падаецца. Вось, ну я не вельмі гэта не вельмі жадаю проста эксперыментаваць зараз. Вось, пакуль я эксперыментуюся, мы уже стомімся. Давайте. Я вам зараз гляджу спіс. Прапанова з гоблінсамі, плюс да гоблінсаў. Mass Effect злочынцы на яго двигаться отправляюць. Так, дайте подумать. Гоблінсы пакуль, ну, нормальная такая ідэя, мне падабаецца. Есть яшчэ архімаг, але я не вельмі жадаю зараз яго гуляць, настрой не тот. Не той зусім. А давайте у гоблінцаў. Я гляджу гульні амаль выключна для лора атмасферы, там ну зусім не гуляю, толькі гляджу стрымы. Вось яшчэ варыянт. Ну, у некаторыя гульні мне падабаюцца, ну, зараз давайте уключу гоблінцаў і гэты самы сваю думку распавяду на гэтую тэму. Наконт таго, увогуле цікавая тэма просто падняў ты. Я паразважаць магу на тэму таго, дзеля чаго людзі гуляюць у гульні, бо калі пачаў вадзіць гульні па ДНД, я зразумеў, што людзі вельмі па-рознаму гуляюць у гульні, вельмі па-рознаму. І цікавым лічаць зусім розныя рэчы, якія вы можете ўвогуле, вы думалі, што вы ўжо разумееце, як людзі гуляюць у гульні? Не, вы не разумееце. Вы можете вельмі здзівіцца. Вось, і чым больш я даведваюся, тым больш я разумею, што гэта вельмі складана прадугадаць. У гульні такая рэч, якая ёсць, такая моцна культурная штука, што па тыпу яе складана ахапіць увогуле. Так, дзе мае гоблінцы? Запускаю гоблінцаў, давайте мне, я зараз гэта змяню тып стрыма. Так, пагуляць увесь стрым нямкаюць, дык а што мы будзем рабіць далей? Так, Принц Бафун, Гоблинс 2. Гуляем у гоблінцаў, значыць. Не зусім у нас Soul River атрымаўся. Так, Гоблінс. Вы бачыце, чатку пакуль не чытаю, таму што пішу назву гэтага самага стрыма і буду запускаць, таму каб вам просто не сумна было, пакуль я чатку буду чытаць. Так, ёсць. Запускаю захоп, зараз зраблю.
Зараз. Мне падаецца, яна ажыла. Так, гульня ёсць. Захоп гульні. Вось яно павінна быць. Ось у вас гук паляцеў, я так разумею. Зараз і... Не веду відарыс Йоні, йо? Не то, мне пытается. А чему не показывается? Ёсць, не ёсць? Зараз. Ну жа, з некаторымі гульнямі я перад стрымом яшчэ правяраю. Вось, усё пайшло, у вас ёсць. Цудоўна. Зараз па гуку. Гук максімальны, ён трошки занадта можа высокі, я трошки яго падзніжу. Яшчэ патэстую. Вы бачыце, зноў жа яшчэ не чытаю чатку. Так, проверка. Так. Тест. Ну, давай. Затрымка просто на стриме. Ну, в принципе, это нормально, мне подается. Давайте так погоним, поспробуем. Так, давайте зараз шотку яшчэ наганю. Та я для рознага гуляю, нешта для гісторыі, нешта для релаксу. Так, ёсць вельмі шмат бакоў, дзе чаго можна гуляць у гульню. Гэта вельмі глыбокая штука. Футбол людзі гуляюць, яго глядзяць. Угу. Мне, наадварот, стрымеры новыя гульні знаходзіць, так з Oxygen было. Ну, так, это таксама. Глядзець можна гульні для шмат якіх прычын увогуле. Так, рабіць котлетки. Я не готовы там і рыхтавацца значна больш, чым на той Defiance, напрыклад. Так, про Ведьмара другога. Я недзе палову прайшла і зразумела, што ў кагосьці са сцэнарыстаў было добра з пачуццём гумару. Я вось ўжо дзяліўся гэтым. У другім Ведьмары у мяне праблема была з Флодзамам. У асабістасці з-за таго, што я гуляў на высокай складанасці, Флодзам быў складаны, ён быў нудны, і шмат чаго мне прыходзілася шмат разоў паўтараць. Пры гэтым хацелася ўжо хутчэй далей, Гульня не вельмі расказвала пачатку гісторыю. Ось. Так што, ну, па тыпу, пасля гэтага я просто літаральна за пару ну, я не ведаю, я сядзеў, і калі Флодзам я не мог вытрымаць сядзець за гульнёю, я пачынаў яго шмат разоў, можа разоў 10-15. Вось. А потым я прайшоў до конца, літаральна вось прайшоў паўфлодзам, і все панеслася. Я, без перапынку сядзеў гуляў, мне было весела, кабзда. Я не ведаю, што можа я адзін такі, але мне быў вельмі сумны Флодзам. Здаецца, на мінулым тыдні народ скардзіўся на вялікія сумы для гульняў, што 40 000 гэта да халеры. А сёння ў панядзелак я ўжо бачу некалькі гульняў па 50. Вось ёсць такая штука, ну, я назіраў папярэдні раз, што гульні пэўная набіраецца пэўная колькасць гульняў, якія высока забіраюцца. А потым яны абваливаюцца, і па тыпу адбываецца дэфляцыя. Яна зараз інфляцыя па тыпу пунктаў, а потым дэфляцыя раптоўная, таму што пунктаў ужо няма ні ў каго, а трэба, ну, усяго там до 30, там, ну, до 20, там, ніжэй падае, карацей. Так было у Хваля адзін раз. Можа быць, зараз другі раз так же адбудзецца. Так, час часу, так, добра. На котлеткі яшчэ адпраўляецца. А не ж было абіраць складанасць, будзе весела і памром. Мне падабаецца гэтага стылю Ведьмары праходзіць. Па тыпу ты рэальна паляўнічы на пачвар. Вось гэта сімулятар фэнтэзійнага паляўнічага. Мне вельмі як ідэя заходзіць. Кракена. Блин, я не памятаю. О, ён у першым горадзе, ён у Флодзаме быў, так? Ладно, так, давайте загружацца. Я абачаюся. Доўгі пачатку у нас стрыма вельмі. Так. Загрузиться. Гульня, у сэнсе? Пачакайце-ка. У сэнсе у мяне няма гэтага самага. Гульня. Тут няма захавання. Дзе маё захаванне? Я ж захаваўся. Это што за херня? Пачакайце-ка. Можа, я павінен запусціць не тую версію запусціў, і яно таму так сябе паводзіць.
Таму што мы запускаліся з флопі версіі гульні, можа яны па-рознаму. Блядь, зараз вам захопу нема. Так. Яны літаральна дзве розныя версіі, настолькі розныя. Блін, якая ж голосная яна стала. Так, я цішэй разрабіў гульню і зараз захопу вам змяню. Гэта літаральна дзве розныя гульні быццам бы. Вы бачыце, вы не бачыце ні халеры гэтай гукі, это вельмі дзіўна можа спалучацца. Ну, захоп дзеем. Чаму захопа няма? Гульня. Добра, паспрабуем гэта захапіць. Каб вы разумелі, там яшчэ не адна прылада. Ну, па тыпу, гэта не адзіны гоблінся. Я таму гэтай гульні на пятнічныя стрымы пераправяраю перад тым, як мы пачнем гуляць. За вечар там заранее яшчэ. Ну, давай, захоп. Працуй. Сёння у нас будзе, мы ўжо 27 хвілін, мы ўсё яшчэ ў нодах стрыма. Хоць штосьці спрабуем пагуляць. Гук вам, я бачу, што гук ідзе. Сёння самы дэпрэсіўны дзень года, сёння самы дзень незапускаемых гулін. Вось што я вам скажу. Галоўная гульня працуе так. Просто захопа няма. Чаму? Што за халера? Вось літаральна, ну, ён павінен... ну, я не ведаю. Загрузіліся ў гульню, можа тут патрэбна. Зараз я захаванне праверу, калі... А, вось захаванне ёсць. Вось у гэтай версіі ёсць. Так. Галоўна... О, і захоп спрацаваў. А чаму ты раней не працаваў? Я, галоўна, нічога не змяніў, каб вы разумелі. Просто захоп запрацаваў зараз. Ачмурэльна. Так. Пёрками. А, там, блин, я так давно другого Ведьмара гуляў, что я не... Я, карацей... Калі выйшаў трэці Ведьмар, ён же даволі давно уже выйшаў, так? Вось. І я гуляў 10 праз год-два пасля таго, як ён выйшаў. Ведьмар 3. 10 гадоў таму, ну вось, зразумела. Так, 15-го году. Ну, тады зразумела, чаму я не памятаю, ні халера. Вось. Таму што я такі прайшоў год, усе яшчэ людзі размаўляюць аб Ведьмары трэцім. Прайшоў яшчэ год, людзі размаўляюць аб трэцім Ведьмаре. Я такі, ну, блин, халера, прыйдзецца, походу, пагуляць усё ж такі ў яе. Ну, вось, таму што я падумаў, мне не спадабаўся другі пачатак вот з флодзамскі. Я такі, блин, ну, трэба неяк пераадолець флодзам і прайсці, паглядзець, што там за трэці Ведьмар. У выніку мне спадабалася, у выніку я лічу, што другая частка вельмі файная, адзінае, што я ўсё яшчэ траўмаваны флодзамом. Там квесты некаторыя проста ачмырэнейшыя. Асабісці, ну, вось, мне другі і там, як трэці горад, можна сказаць, спадабалася. Пры гэтым мне спадабалася, што там гісторыі рэальна ў розных месцах. Нягледзячы на тое, што там 50 на 50, але ты можаш у адным месцы апынуцца, альбо ў другім, і ў цябе квестадаўцы будуць зусім іншыя. Сёння з отпуску выклікалі. Гэта, блин, дакладна сёння самы дэпрэсіўны дзень года, таму яно за гэтага выклікалі. Нагадываю, давайте, для тых, хто не бачыў пятнічны стрым па гоблінцам, давайте мы крыху гульню яшчэ будзем праходзіць сёння. Карацей, мы гуляем за гоблінам, і нам трэба выратаваць прыдуркаватага прынца. Ну, не ведаю, можа не прыдуркаваты, ён ніякі зараз прыдумаў. Нам трэба яго выратаваць. Мы два гоблінца, адзін разумны, другі прыгожы. І мы на дваіх спрабуем з аднім інтэлектам на дваіх мы спрабуем неяк прасунуцца наперад. Мы зараз здабылі сабе аквалангі і спусціліся кудысьці на дно калодзежа. Далей халера яго ведае. Месцамі пазл, ну як і стары пазл, і тут ёсць цікавыя ўзаемадзеянні і нечаканкі, так што тут, в прынцыпе, даследаваць і даследаваць. Так. А які шанец, што на ладах мы сёння будзем сядзець далей, чым у гаражы? Мы на лады вось зрабілі, так што, ў прынцыпе, 30 хвілін. Гараж мы рабілі 40 хвілін,
10 каля таго, можа 45 хвілін. А налады мы рабілі сёння стрыма 30 хвілін. І пры гэтым мы ўсё роўна гуляем не ў тое, што планавалі, так што я не ведаю, што больш поспех. Давайте паспрабуем да статуі гэтай падысці. Оп, гэта што? У сэнсе? Ён не дайшоў туды, так? А давайте тады Вінкл. Ты падайдзі. Добра. Я толькі не разумею, чаму яны туды правальваюцца, ніякага уяўлення, чаму так адбываецца. Добра. Ага, тут можна ўзаемадзейнічаць, добра. І ліхтарык нейкі. О, тут можна кіраваць караблём. Добра. Оп. Рыба-ліхтар. Може іх лавіць патрэбна будзе? Ага, у нас добры эліксір і яшчэ табурэтачка у нас є. А давайте табурэтачкай скарыстаемся. Не працуе. Зараз трэба пакрыху. Пад канец стрыма з гоблінасамі у мяне ўжо было, я пакрыху пачынаў разумець гэтую логіку гульні. Зараз усё па новай. Ну, па тыпу я такі, што тут увогуле? Дзе як трэба ў пэўным стане быць розума, каб разумець гэтую гульню. Неяк сюды можна забрацца, так? Добра. А чэрап з адным вокам? Так, паспрабуем. Так, ты не можешь. Не-не-не, наверх давай, назад. Так, ён не можа тут узаемадзейнічаць. Добра. Яшчэ трэба... Вось гэта дакладна платформа нейкая, вось гэтая халера. 100% можна нешта рабіць. У чэрап трыкнуць нічым нельга. Добра, пакруцім. Рыбанька выплыла. Узаемадзейнічаць з ёй нельга. І там іншая рыбка праплывае. З ліхтарыкам. Ой, давайте ў гэту дзвер пойдзем. Опа. А вось зараз чэрап вы глядзіце. Добра. Табурэтачкай. Да чэрапа. Не? Не атрымалася. Можа, давайте разумнага паставім. А калі іншы пакруціць? У сэнсе іншы. Эй, чаму ён тут стаў? Ну, хоць сюды. Не, не дацягваецца. Не працую. Вось тут прыплывае рыбка. Мне падаецца, гэта можа быць важным. Давайте паспрабуем пакруціць і прызваць рыбку. Можа быць, калі адзін тут будзе стаяць, ён можа неяк рыбку гэтую злавіць можа. А што? У сэнсе? Опа, а ты хто? Давайте паразмаўляем з ім. Узаемадзейнічаем. Ён пытаю у вугра па тыпу, што ёсць тут можа нечага карыснага. Можа скарб нейкі ёсць. І ён такі, не, тут ні халеры няма, толькі вось дыямант, правильно? І гэтыя самыя пярліны. Адзі глядзі. Вугары. Так. Ну, не вельмі. Мы з ім паразмаўлялі, а карысці гэта ніяка не дае. Брыльянт, блин, ну, у мяне ўсё. Я гэта ў словах не... Я не ведаю, мне ўвогуле такія выходныя вельмі чыловыя былі. Ну, давайте я вам трошки апдейта па
гэтаму самому па дыскерізю. Нельга на яго гэта выкарыстаць. Зараз буду эксперыментаваць розным. Гэта не працуе. Дык вось, выходныя. Я планаваў на выходных нічога не рабіць, і я паспяхова гэта зрабіў. Калі шчыра, у мяне неяк нават мозг адключыўся на выходныя, я ўвогуле проста сядзеў і... я адправіў на аўтаматычны пераклад па новай, на новай мадэлі гэтыя самыя. Усе дыялогі. Толькі, на жаль, гэтая мадэль будзе значна павольней, таму што яна больш падрабязная. І там ёсць ліміты даволі жорсткія, якія мне прыходзіцца абыходзіць па-рознаму. Вось, ну, па тыпу, як актыўна я магу ёй карыстацца. Таму пераклад займае доўга, ён ідзе павольненька, але па краху я дзесьці ўжо палова перакладзена. То бок яно не настолькі хутка, я не магу гэта за паўгадзінкі, там, за гадзінку зрабіць, гэта займае пэўны час. Таму так, па краху ўжо амаль палова перакладзена, там дзесьці 1/3 хутчэй, калі дакладна. Вось, і яна па краху паскараецца, так што я думаю, што можа быць праз пару дзён у мяне будзе нават новая версія дыялогаў для Disco Elysium, якое можа быць трошкі лепей, чым, ну, было. Вось. З паспяховым выконваннем плана па выходным. На выходныя. Так, я скажу, што, ну, з-за таго, што апошняе не ведаю. Мне звычайна такая справа, што калі з'яўляецца вольны час, я яго спрабую нечымі праектамі і іншымі справамі заняць. А гэта нездаровая херня, не рабіце так. Ну, рабіце сабе абавязкова, як мінімум, рабіце сабе перапынкі, нават калі вам вельмі хочацца. Ну, калі вам хочацца працягнуць, вам па тыпу цікава, і вы жадаеце гэтым займацца, давайце сабе перапынкі. Змяняйце то, чым вы займаецеся, на нешта іншае. Нават калі гэта вам падаецца, што вы проста час губляеце. Пагубляйце час. Па тыпу, губляць час гэта добра. Яно гэта вызваляе вам галаву. Вось, так што я сябе цудоўна адчуваю зараз. І мод я не выклаў яшчэ на Nexus Mods. Адзінае, што я тыкнуў паглядзець, як яго ствараць. У прынцыпе, нічога там звыш няма, таму мне проста закінуць файлы, ну, пераправерыць зноў жа ўсе файлы, што я правільна спакаваў, і, ну, перазапусціць з імі з гульню, самому як бы прайсці працэс устаноўкі, і можна выкладваць на Nexus Mods. Так што, у прынцыпе, я, можа быць, сёння, калі знайду момант, у мяне ёсць яшчэ планы сёння пару рэчаў зрабіць, таксама па Disco Elysium. І, можа быць, я сёння літаральна выкладу на Nexus Mods. Вось, паглядзім там, калі абмежаванні некаторыя знайду, то, можа, неяк па-іншаму атрымаецца, можа, не сёння ўсё ж такі. Чаму яно вось тут? Яно з лямпачкай прыплывае? Што яно робіць? Вось, так што мы вельмі блізка да такога першага рэлізу, потым будзе для тых, хто... наконт перліны. Блін, я зараз зразумеў. Выбачаюся, што пераключаюся так. Я зараз заўважыў, што ў чэрапа насамрэч перлінка-то ў вочку. Цікава. Але яго ведае, што мне гэта дае. Дык вось. Я адпраўлю гэтую вось пачатковую версію. Потым у наступнай версіі, што плануецца. Наступная версія, гэта адноўленыя дыялогі праз іншую мадэль. Гэта трошкі паляпшэнне. Плюс я планую дадаць ужо ў гэтай версіі. У другой версіі будуць яшчэ таксама кнопкі. Усе ўжо амаль гатовыя усе, таму яны будуць літаральна ў наступнай версіі, якая можа быць таксама, калі шчыра, на гэтым жа тыдню, у залежнасці ад таго, як яна пройдзе унутранае тэставанне. Вось, ці не будуць там нейкія тэхнічныя праблемы, а так увогуле я планую кнопкі, аднаўлёныя дыялогі і гэты самы, як ён з галавы вылецела, шрыфты для дыслексікаў. То бок зараз ён не запакаваны, гэта адзіны шрыфт, які я не пакаваў, пакуль не ўпэўніўся, што, ну, нарм сайдзе. Вось, наступны будзе, я яшчэ дадам шрыфт для дыслексікаў, і таму там на гэтым ужо, прынцыпе, з шрыфтамі я плюс-мінус скончваць буду, астатнія толькі памеры, можа быць, шрыфтоў у меню. А другая ў ракушцы, я ўпэўнена. Так, конечно, мне падказвае. Мне толькі не вельмі зразумела, нават калі я іх атрымаю, навошта яны мне патрэбны. Давайте яшчэ раз. Можа быць, выплывем гэтай рыбкай зараз і паспрабуем рыбку зловіць. Оп! Літаральна атрымалася. Глядзіце. Добра. А там тады яшчэ адна ёсць. Ну, па тыпу у нас ёсць гэтая рыбка, так? Рыбка-лямпачка. А куды яе можна скарыстаць?
На чэрап, хутчэй за ўсё, не. На дзверы? Не. На статую, можа? Не. Потонули. Так што, у прынцыпе, як бы ўжо ёсць план на наступную версію. Пад пытаннем шрыфты для дыслексікаў. Пакуль пад пытаннем, таму што я не вельмі жадаю наступнай вось гэта аднаўленне з тэкстам надоўга затрымліваць, але гэта тое, што хацелася б запакаваць. Вось там ўсё ж такі гэта важная рэч, мне падаецца, мець шрыфты, каб усім было зручна чытаць. Вось. Гульня-то ў асноўным пра чытанне, па тыпу. Я адразу такім чынам адразаю людзей, у якіх ёсць складанасці з гэтым. Вось. Яны называюцца для дыслексікаў, але я так разумею, яны агулам дазваляюць тым, у якога ўзрок яшчэ слабы, таксама дапамагаюць ім. Вось, вельмі важная рэч, на мой погляд. Так. Блин, не з'яўляецца ў мяне ідэй нешта. Вось, ну, з перлінкай, ой, з перлінкай, з рыбкай здагадаліся, так? Што далей у нас? Усё? Больш не прыедзе, так? Можа, вугру гэтаму даць? Фрышты, блядь, я не магу, гэта складана. Ты складана пішаш. Можеш, калі ласка, шрифт лепей выкарыстоўваць? Зараз мы яму так, я думаю, можа вугр гэта і... Не жадае. Так, давай ты тады. З гэтым да твіча я нічога не ведаю. Ты напісаў, ты вырашай. Так. Блин. Ну, уверх я, мне падаецца, так, гэта зрабіў. Мы можам яшчэ... давайте тую рыбку. У нас же там яшчэ одна рыбка выплывае, правильно? Давайте яе выключым. Оп. Опа. Опа. Вы бачылі? Якая камбінацыя? Так. Ракушка зрэагавала, але мне пытанне, па тыпу... Калі яна зрэагавала, я магу нешта... Я тут не вельмі магу зрэагаваць. Яна уплывае, пужаецца. Так. І плыве сюды. Устаць на ракушку. Геніальна. Так, я забываюся ўсё, што тут такая механіка ёсць. Вось ён устаў, правильно? Вось, стаў на ракушку. Поехали. Это вельмі незвычайная просто механіка. Ну, што ты потым становішся? Опа! Ачмурэнна. Статуя? Окей. Але ж... Не. Окей. Далей. Ну, падкідвае яго ўверх. Але вось, што мне з гэтага? Можа, я там павінен за нешта... там чорнае нешта. Зразумеў. Глядзіце. Карацей, бяру, націскаю тут. Я магу просто туды націснуць па тыпу рыбку лямпачку гэтага? Вось, усё. Мы забіраемся ўверх. Выкарыстоўваем на гэтую цемру... У сэнсе, не, вось он пайшоў. Мы выкарыстоўваем туды наверх лямпачку, рыбу-лямпачку, і потым мы становімся на гэтую платформу і туды заскокваем. Я не ведаю, што там яшчэ ў цемры гэта, але нам туды патрэбна хутчэй за ўсё. Опа, куфар, вы паглядзіце. Лямпачка працуе. Зараз мы ўсё вырашым. О, блин, я зараз не тое, не ў тым парадку зрабіў. Чакаем. Вось, у выніку атрымліваецца. Гэта план на другую версію ўжо ёсць. Гэта ўсё яшчэ ранняя альфа. То бок, пакуль рэдактуры ручной амаль няма. Яе просто тэкст як ёсць. Якасць за гэтага, вядома, ну, яна як бы не супер высокая, але пераклад жа мы ўжо на гэтым моманце маем.
Калі я выкладу яшчэ яго вам, я буду ўвогуле задаволены, што тады ва ўсіх у нас ёсць доступ да яго. Вось. Далей план над ручным... У сэнсе. А ты можаш націснуць, калі ласка, яго там? Тебе праблема, што ён там зачынены? Так. Окей. А што рабіць? Не трэба. Блін, не то я зрабіў. На Героя 3 Армагеддон за Конфлюкс отравляецца 1000. Дзякую вялікі. Можна не Армагеддон, але абавязкова за Конфлюкс. Добра, дамовілись. Я яшчэ раз... Дай-ка мне момант, я хуценька пагляджу, што ў нас па героях там увогуле. Так. SQL Lite. Ну так вось. Размова наконт таго, навошта людзі гуляюць у гульні. Гэта вельмі цікавая тэма. Увогуле, ну, я думаю, што на гэтай дысертацыі шмат напісана. Вось. І я просто тут зараз сябе просто дадаю. І я, скажем так, раней падавалася ўсё проста. Ну, па тыпу, гульні весела. Ну, скажем так, шмат людзей, хто гуляе, але не задаюцца пытаннем, чаму яны гуляюць. І чаму яны гуляюць у пэўныя гульні. Вось. Раней я думаў, што я пачынаю, ну, з-за таго, што я шмат у розныя гульні гуляю, я прыкладна разумею, за што могуць... Ну, і з-за таго, што у мяне такія погляды на гульні даволі шырокія, скажем так. Мне просто падабаецца гульні як сам факт і як фенамен. Блін, не то я пакруціў. Вось. І таму я пачаў выдзяляць для сябе нейкія пэўныя рысы, якія мяне могуць зацікавіць у гульні. Напрыклад, сусвет цікавы, з лорам. Геймплей цікавы можа быць, то бок ёсць адваротны бок, зусім па тыпу абсалютна адваротны бок. Гэта калі чалавек гуляе не дзеля гісторыі, а дзеля, ну і вогуле, не дзеля сюжэту, а дзеля, скажем так, самого геймплею, скажем так, умысныя Супер Марыо. Ось. Супер Марыо, мне падаецца, гэта кандэнсацыя вось гэтага моманта, што галоўна не гісторыя, галоўна геймплей. Ну вось, такі падыход. Вось. І шмат хто так і рабіў, асабісці старыя гульні, яны у большасці сваёй за геймплея, а не за сюжэта. У большасці, я кажу. Самыя папулярныя ў асноўным якраз такі пра геймплей. Вось. Хапала, насамрэч, сюжэтных, просто на гэта націскалі не настолькі моцна. Зараз людзям падавае адразу камбінацыю ўсяго. Вось. І калі гаворыць канкрэтна там геймплейную розніцу, я не разумею, што я павінен з гэтым куфарам зрабіць. Блін. Добра, можа быць, мне патрэбна нешта яшчэ. Чэрап. Што я магу з чэрапам зрабіць? Просто ланцужок вельмі лагічны гэта. Пачакайце, я націснуў на куфар, і ён нешта палез сюды. Можа, я не з таго боку падышоў? Не можа дацягнуцца на добрэчцы. Давай. Можа быць, ёсць нешта яшчэ на гэтай мапе, што я не заўважыў, таму што такое адчуванне, што чагосьці не хапае. Так, не тое. Астатню табуретку пад чэрапам? Спрабаваў, нічога не адбываецца, ён не дацягваецца, ён проста становіцца на яе і ўсё. А прыгожа не дацягнецца? О, цікава, блін, я ведаеце, што не падумаў? Мне падаецца, можа быць, прыгожага трэба запихнуць туды наверх. Давайте паспрабуем. Проста зручней было паэксперыментаваць канкрэтна ў гэтым парадку, у якім я зараз зрабіў. Таму што гэта проста зручней, там і не патрэбна ганяць прыгожага. Але магчыма, у гэтым-то і прыкол, што я павінен прыгожага якраз закінуць. Так, зараз круцім. Дайте-ка момент паведамлення. Зараз момент, бо паведамленні не сканчаюцца. А яны мне не патрэбны зараз. Ёсць. Прыбраў іх. Давай, крайні статую. Ага. Вось яны кранаюць куфар і нічога не адбываецца. Дзівосна.
Што яшчэ можа быць? Ну літаральна, куфар хутчэй за ўсё патрэбна чымсьці адчыніць. То бок мне патрэбны альбо гэты самае. Альбо ключ, альбо нешта такое. Можа быць, я нешта не заўважыў. Тут піксель нейкі тыкнуць. Ці ключ, ці ломік. Так, хутчэй за ўсё не хапае прадмета канкрэтна на гэта. Просто дадатковы прадмет. Чэрапам, пытаннем, трэба развіваць тэму чэрапа. Чэрап вісіць і нічога не кранае, правильно? Хм. У мяне ёсць ідэя, скажем так, думка. Мне падаецца, нам патрэбна штосьці, каб чэрап дастаць. Нам патрэбна вось тут спусціцца. Калі ён высоўваецца, вось у гэты момант націснуць на чэрап. І тады ён нечым, напрыклад, адрэжа гэту вяроўку, і яно падзе ўніз. Нешта такое, мне падаецца. Просто адзінае што? У нас ёсць нешта хоць падобнае на... О, у сэнсе. Мне ж локацыі... ёсць месца, куды перайсці яшчэ. Халера. Я думаю, гэта адзіны экран. Так, добра. Гэта Мюррэй? Ён сябра твой? У сэнсе? Так, а ты можаш паўзаемадзейнічаць? Зараз мы тут па крыху ўсё аглядзім, таму што дзюрка нейкая. Ён яе вельмі высока падкідывае, але гэта нічога не дае. З ім паразмаўляем. Пытанне, як яшчэ туды трапіць? Окей. Осьминог не жадае нам дапамагаць. Ты давай у нас прыгожань, разумненькі наш. Не ведаеш, што такі Мюррэй? Не ўпэўнены. Ці гуляю Curse of Monkey Island? Не-не-не, я полностью пропусціў гэтую серыю. Я пра яе даведаўся, каб вы разумелі, дзесьці у момант, калі я гуляў прыкладна плюс-мінус год, калі я гуляў у другога Ведзьмара. То бок дзесьці ў 15-14 годзе я даведаўся. Увогуле пра ўсю серыю. Я пра яе не ведаў ні халеры, я пра існаванне не ведаў. Вось, так што Monkey Island для мяне загадка абсалютна. Я нічога не магу сказаць. Я вельмі здзівіўся, што міма мяне такая серыя прайшла. Пры гэтым я ў пэўны момант вельмі да халеры квестаў гуляў. Ну, я лічу, што да халеры, насамрэч. Я так пагляджу, не той, каб шмат. Ага. Так, мне падаецца, нам патрэбна будзе аднаго запіхнуць туды ў дзюрку і зверху стаць. А гэтага на ракушку наверх. Дык бягі, гуляй хутчэй, пакуль ніхто не заўважыў, што ты не ведаеш, хто такі Мюррэй. Дык гэта, нагаласуйце. Нагаласуйце, буду гуляць. А так у мяне яшчэ Defiance не пройдзены. Я яго нават ён нават не запушчаны яшчэ. Опа! Што я зрабіў? Я не ведаю, я нешта зрабіў. Добра, працягваем далей. Аглядаем тэрыторыю. А што будзе, калі нешыя дайсы дойдуць да вяршыні? Насамрэч нічога, гэтыя дайсы былі падарункам на Новы год людзям. Просто не ўсе людзі забралі гэтыя падарункі. Вось і ўсё. То бок гэта не тое, каб нават галасаванне, гэта проста яны належаць гэтым людзям. Мюррэй гэта не ідзе як Морці з Планескейпа. Не здзіўлюся, калі натхнённыя Морці. О, у сэнсе, ну, па тыпу Морці натхнённы Мюррэем.
Мне так Морці спадабаўся, і ўвогуле, калі я чытаў гэты самы, як ён, карацей, для тых, хто не ведае, у Planescape, у гульне па ДНД, ну, па сусвету ДНД, па мульцісусвету ДНД, адзін з персанажаў гэта Морці. Морці гэта лётаючы чэрап. Усе лічаць, што ён, ну, скажем так, ён апісваецца як гэта самае, забыўся, якая, блин, увогуле тып гэтых чарапоў. Блин, у скандынаўскай міфалогіі ёсць такія. Ну, ёсць такі чэл па тыпу. Ой, вырашыў распавесці вам ачмырную гісторыю, і ўсё, забейце, карацей. Я пакуль вам збяруся з думкамі, я зламаюся нахрен. Я хацеў вам проста гісторыю распавесці, але яна ўжо не складваецца. Не Локі, не-не-не, там было па тыпу самы разумны чалавек па тыпу калодзіш, якога галаву там адрубілі, у калодзіш кінулі, вось гэты хлопец. Вось ён, яго назвай называюць цэлы тып чарапоў, разумных чарапоў у гэтым самым мімір. Вось мімірамі называюць чарапы у сусвеце Planescape, якія з'яўляюцца па тыпу лётаючай бібліятэкай просто. Ну, іх мэта быць просто прадстаўляць веды. Морці прыкідваецца якраз такі, ну, ён ніколі не сцвярджае гэтага, але яму карысней, каб усе лічылі, што ён якраз такі адзін з вось гэтых з міміраў. Насамрэч, не, ён не з'яўляецца мімірам і паводзіць сябе ніяк мімір. Вось, просто прыкідваецца сам разумным. Так, а што яны удваіх тут? Добра, давай-ка. Блин, ну ён не скінуў. Ачмурэць. Вось. І атрымліваецца такая справа. Мне настолькі спадабаўся гэты Морці, што я дадаў сабе аналагічна, я дадаў міміра сабе ў кампанію ДНДшную. Мне вельмі спадабалася ідэя бібліятэкі. Ось. Крутая штука, на мой погляд. Для гульцоў тым больш яшчэ карысная, што можа даваць веды нейкія, пэўныя. Так. Ну, калі што, ў Ведьмары 3 на Унвіку звар'яцелы ярл размаўляў з чарапамі ў недабудаваным дракары. Я ўжо дрэнна памятаю. Дрэнна памятаю. Скерігі, мне падаецца, менш за ўсё даследаваная тэрыторыя для мяне. Нягледзячы на тое, што мне падабаўся, але я ўжо занадта доўга правёў час у гульні, я такі, так, давайте галоўны сюжэт. І я б карцей пагнаў наперад проста. Ось. Многія людзі паводзяцца безадказна, кладуць на гульню 1К і забываюць пра яе. Вось яна ім вісіць у спісе. Такое бывае. Я не жадаю гэтай дайсы кудысьці прыбіраць. Вось, я жадаю, таму што калі чалавек закінуў 1000, гэта пэўны момант, я лічу, што гэта правільна, і я паважаю гэта. Таму, калі хтосьці жадае дабіць, то няхай дабівае. Дайся малатка. Не галеры сабе, гэта гамбер. 10 000 адпраўляецца, малаток атрымлівае яшчэ больш дайсаў. Вось, малатка апошнім часам нешта не бачна, але спадзяюся, што ў пэўны момант з'явіцца, і мы скажам яму, што ў яго дайсікаў ёсць. Вось. Добренько. Пакуль ідэй, калі шчыра на гэтым экране ў мяне не з'явілася, мы там не той, каб нешта... А можам сюды падайсці з ёй паразмаўляць, не? Там увогуле да яе дабрацца ёсць нейкая магчымасць? Пытаецца вы сюды сесці на яе? О, у нас жа ёсць добры эліксір. Давайте на васьмінога гэтага. Яго выкарыстаем. Спіс так-то, ну... Не праблема, што спіс стаў вялікім. Я рэальна, я ўжо гаварыў гэтую думку, я думаю, вельмі файная была бы ідэя, можа дадаць рулетку, скажем так, у пэўны момант, калі ў мяне будзе магчымасць, то, ну, зрабіць такое, таму што для гэтага патрэбна таксама, ну, вам как бы паказвалася, якая гульня абіраецца выпадкова. Вось. Я жадаю знайсці дзесьці, па-першае, сервіс, які будзе рабіць нейкі паказваць такое, таму што я жадаю не раўнаважную рулетку, а па тыпу рулетку, у якой больш перавага даецца тым, за якія больш прагаласавалі, скажем так. І атрымліваецца, можна зрабіць тады такую рулетку, якой з усяго спіса абіраецца, ну, проста гульня на дадатковы стрым, скажем так. Не ведаю, суботні стрым, альбо на тыдню дзесьці стрым. І такім чынам, нават гульня, у якой зусім не шмат балаў, яна можа закрыцца як гол, і мы можам у яе пагуляць.
Але зноў жа, я не думаю, што я буду гэта рабіць як такую рэгулярную рубрыку, ну скажем так, там можа быць рэгулярную, але не такую частую, як пятнічныя стрымы, таму што не заўсёды ёсць магчымасць падрыхтавацца, скажем так, да гэтых стрымоў, і там трэба рэагаваць проста, як атрымаецца. Вось, на The Curse of Monkey Island пройдзе 100. Дзякую, вялікі рэдак. Вось і калі працягнеце, будзе ў нас Curse of the Monkey Island. Так. Што, блін, рабіць? Экран. Гэты экран, нейкі папярэдні экран мы нешта напрыдумалі. Вось тут я знайшоў толькі як уверх закідваць гэту халеру просто і ўсё. Больш экранаў няма? Ну, як гэтая штука паказвае, не. То бок усяго 2 экрана. Вось гэта і той. Раздзяўбаны карабель і русалка. Ну, вось на халеру яе вось эту закидывать цікаво. Ну, ты будешь натискать? Ось. Ёсць. І вось сэнс. Як шляпу можа апрануць, капелюшка сабе. Цудоўна, і навошта яна мне? Тульчык можа? Не? Не. Ён можа злавіць яе, вось яна тут апынаецца, просто на халеру яна мне патрэбна. Больш нічога не магу з ёй зрабіць, яна просто ёсць. Там просто на версіі і бутэлька, і вось гэтая херня, і з русалкай паразмаўляць. Падавалася бы, мне туды і патрэбна, просто як туды трапіць-то? Гульня. Але я не бачу, можа тут просто нейкую штуку націснуць можна, я вось не упэўнены. Можа нешта відавочнае вельмі? А на канячку нельга з зэдліка залезці? О, добрая думка, я насамрэч не падумаў. Просто я не разумею, чаму ён яго выкарыстоўваць не можа. Так, сапраўды. Блин. Я думаў, просто зэдлік-то не дапамагае таму, што, ну, як мінімум, я просто не разумеў, што патрэбна рабіць. Ой. Прыгажосць якая, а? А бутэлечку можна пайсці забраць? Не? Просто абысці гэтую халеру? Не, не атрымаецца. Давайте двоих туда наверх тогда запихаем. Угу. Это русалка сляпая. У яе няма зроку. Увогуле. Бачыце, вачэй няма на месцы. Добра, гэта ёй мы павінны гэтыя пярліны аддаць, як мінімум адну. І там ужо разабрацца. Хутчэй за ўсё пярлінкі яе вочы, так. Я думаю, што гэта і ў гэтым і ёсць ідэя. А ты што такое? А чаму тут пальчаткі нейкія бегаюць? А чаму? Я не магу ні халеры ёй зрабіць. Цікава, а? Ракушку на... Блин, Раган, ты докладно не читаешь зараз проходження? Вельмі хуткія удалыя ідэі. Оп. А, блин. У іншым парадку патрэбна. Я не магу скінуць. Гэта як шляпу апранае.
сабе капелюшак. І трэба замяніць іх тады месцамі. Не, нават без допінгу. Окей, добра. Давайте поменяем их местами. Ты пойдешь туды. Да помогло. Оп. Сапраўды. Оп, и забрали. Почекай, что мы там атрымалі? Так, пальчатка і гэтае самае. Старфіш, як яна. Зорка, карацей, марская. Пальчатку, ладно, я сабе уявіць... Не упэўнены, насамрэч. Пальчатка, ні то, ні другое не вельмі дапамагаюць, пакуль у мяне ідэі, я неяк не... Оп. Добра, гэта дапамагло. З бутэлькі мапа. А чаму? Усё? Ты вырашыў бутэльку больш не кранаць? Не, нельга. Кавалак мапы. Я пальчатку могу назад забраць сабе? Оп, пальчатку мне назад. Дзякуй вялікі. Ау. Я зараз паспрабую яшчэ пальчатачку ось сюды выкарыстаць. Оп. Ага, не дапамагло. Пачакай з ідэяй. Я зараз паспрабую перабраць варыянты. Ага, гэта нататка запыт прынца выратаваць яго. Давайте мы дадзім гэтую штуку тады васьміногу. Можа тады ён вырашыць гэтае самае, што трэба нам дапамагчы. На тым экране. Пачакай тады, пачакай. Пачатку можна яшчэ выкарыстоўваць. У нас ёсць... О, чытай. Нешта ён... Добра, ён нам дазволіў. Але пачакайце-ка, чаму толькі на палову? Можна прайсці далей. Нельга прайсці далей. Ты чаму толькі такі лянотны, а? Адчыняй на палову. Адчыняй далей. Не жадаю. Чаму? Давай ты. А два других русалка. Ёй вочки патрэбна вярнуць. Ну хаця бы одно, так. Добра, дамовіліся. Тады зараз на гэтым экране мы зрабілі амаль усё. Мне падаецца, вось тут яшчэ не ўсё до конца. Вось гэтую халеру можа патыкаць нейк. Можна. Арыгінальна. Табурэтачку з сабой заберем. Задлічак наш. Оп. Задлік пойдзе з намі. Так, у нас ёсць куфар, які не адчынены, і чэрап, з якога можна дастаць яшчэ, так? Што можа спатрэбіцца? Зорку давайте у першую чаргу яе паспрабуем, туды забрацца і зорку выкарыстаць. Ну, Патрык у нас ёсць, так. Ты думаеш, Патрыкам? Ён ліпкі, ага. Да куфара, думаеш, праляпіцца? Альбо да гэтага самага, да чэрапа? Просто я і тое жадаю паспрабаваць. Мне падаецца, ён можа куфара адчыніць. Ну, магчыма. Вось гэта я і збіраўся зараз паспрабаваць. Ага, пачакай-ка. Я ў гэты момант не магу карыстаць прадмет куфарам. Якая зорка. Карацей, на куфара нельга ўзаемадзейнічаць.
Ось в такому вигляді. Увогуле нельга. Так я ось зараз обираю, який предмет, і по вигляді ніякий не подойде. Така ідея добра. Ну ось вона неблагая, насамрэч. Мені подається? Ось зараз. А чому я не виліз? Оп. Цікаво місце він з'явився. Давайте початочку. Блин, не то. На двери. А иди, коли ласка, ты перешкоджаешь. Я не могу натиснуть. О, блин, не то натиснул. На ракушку? Ракушка не увогуле без взаимодействия, так что там ничего не зробишь. Морская зорка какая-то дурная такая. Так. Не, это все не працуе. А чому ти все не працуєш, а? Ну добре, я ще спроба з черепом. Ні? Ні, не працює. Такий план обвалився. А мы не можем с верхнего куда закинуть зорку? Давай попробуем. Нам ничто не перешкоджає. Потому что на тим екрані так само не только шмат ідей у мене есть. Там літерально крабик вибігає, і мені подається крабик. О, може бути нам крабика такого потрібно зловити, який вибігає. Опа. Гульня, ну это ж не серйозно. А, ён часово очиняється. Так. Ён тільки часово очиняється. А як я можу тады? Зразумеў. Усё, поехали. Супер-пупер комбінації пішли. Стоим тут. Натискаем ліхтарик. Берем. Закидываем зараз наверх нашего сябра. Пока он там закидывает... Я не могу ничего пробить, пока он там закидывается. Поехали. І ось ти зараз. Оп. Добра, гэта піла. Гэта не тое, што я чакаў. Вітаю, Вячеславік. А ретро-гульні. У нас сьогодні було план на зовсім іншу ретро-гульню. У нас був план на гэта саме Legacy of Kain, але ў яго былі праблемы з запускам. Ну, як оно запускалася, але при захопе оно показывалось там у куце толькі, а пашырэнне экрана яно не жадала змяняць. У выніку сёння вырашылі змяніцца на іншае. Так, ну, ў прынцыпе... А, пачакайце, гэта меч? Оп. А вось і перлинка. Забираем. Ну, не перлинка, там, даймонд. Есть. Давайте заховаемся. Перлинку отдадим зараз гэтай русалцы. Я называю перлинка, ніякая нахер не перлинка. Так же самое, як і тая піла, не зусім не піла, а меч насамрэч. Я думаю, одной достаткова.
Я думаю, не дзве абавязкова даставаць. Ракушку ўвогуле ніяк, ну, калі адчыніць, то толькі не напрамую. Пачакайце-ка. Мы далі ёй гэтыя самыя мои. А і што? То бок яна нас не прапускае яшчэ. Я не разумею. Яна другое жадае. Дзе я, блин, другое возьму? Тут ўзаемадзейнічаць не той, каб шмат з чым магчыма. Ну, крабік скраў. Ну, давай паглядзім зараз крабіка вызовем. Ён вось ён вылетае і убегае. Так, гэта не працуем. Побач нейкае вока поўзаем. Ну, можа яно. Давайте на яе накінем. Не? На табе. Ау! Нас ядуць. А сень не можа выкараць вочка блоба? А давай паспрабуем. Бутэльку толькі адзін чапаў. Зараз бутэлечка. Бутэлечкі... О, глядзіце, блин, а сіні дастаў з бутэлечкі яшчэ прадмет. Яны быццам бы розныя бутэлечкі трымалі. Вельмі не... Во, натрымай. Оп. Яна, бачыце, мы можам выйсці. Цудоўна. Вось яно і наше рашэнне. Давай, иди. Давай, на выход. А, я пакінуў нешта вельмі карыснае. Што бы гэта магло быць? Давайте зэдлік заберем. Угу, не забыцца на яго. Дзякую вялікі гульне, што ўзгадала, то яна бы ўзяла такая, просто забылася на гэты факт, і мы бы ішлі. Ось. Нас, мне падаецца, у самы замак закінула. Мы зараз... Увогуле, наш квест быў у тым, каб дабрацца да замка нейкага злодзея, які скраў прынца. І вось прынца гэтага мы і шукаем. Вяровачка. І ўсё? Можаш па вяроўцы уверх забрацца, не? Ты не адолееш? Праз DOS-бокс? Не, яна просто... Ну, яна па тыпу працуе праз DOS-бокс, але я яго спецыяльна не запускаю. Яна просто эмуліруецца праз DOS-бокс. То бок, я набыў гэтую гульню ў GOG, і у яе две версіі. CD-версія і флопі-версія. Гэта канкрэтна флопі-версія гульні без агучкі галасоў. І я просто яе запускаю, яна там, ну, сама запускае DOS-бокс і потым запускае ўжо гоблінцаў. Сапраўды можна замарудзіцца, каб некаторыя гульні добра працавалі. Ну, яна добра сабрана, то бок мне дадатковых намаганняў не патрэбна рабіць. Але вось, напрыклад, Soul River, Legacy of Kain Defiance, ён як бы запускаецца, але захоп нармальна гульні не працуе. Так што, таму, напрыклад, мы без яго сядзім сёння. Захавацца, добрая думка. Давай захаваемся. Ты хто такі? Не? Не будзеш размаўляць? Тут просто па выглядзе столькі ўсяго, з чым можна паўзаемадзейнічаць. Опа, там вочки. Окей. Так сам можна падысці? Паўсюль можна хадзіць, каб да, нейкая.
Цікаво. Давайте оглядим яшчэ тэрыторыю пакуль. А, ну можа вось поварам гэтым. Добра. Што я магу зрабіць? Вось, да троннай залі. Ідзем. Я вось, я так разумею, гэта наш злодзей. Перац. А, вось, глядзіце. Вось гэта прынц. Мы нам падысці там бліжэй не можам. Нам гэтага прынца выратаваць і патрэбна, вось маленькага там. Каб хутка без праблем запускаць гульні праз DOSBox, трэба мець побач конфайл, дзе ўсе налады для гульні. Я шчыра, я ні разу сам не наладжваў нічога праз DOSBox. Заўсёды дзесьці былі рыпы, якія проста ўжо сабраныя ўсё, і мне не патрэбна было разбірацца. Ну вось, таму як бы праблема абышла мяне бокам. Нідзе я не магу нічога патрыкаць тут. Там ёсць нейкі пераключальнік, але да яго зноў жа не дабрацца нідзе. Ну, яно просто сядзім тут і сядзім. Давайте тады зноў у гэты пакой вернемся. Можна нават з іншай гульні яго ўзяць і просто памяняць файл гульні. Так, я просто з гэтым, ну, просто так атрымалася, што справу не меў. Я не думаю, што там штосьці звыш, але я думаю, гэта адна з тых рэчаў, калі сидзіш цікава разабрацца, то ты ў гэтым разбярэшся раней ці пазней. Вось, просто мне і жадання вялікага, і неабходнасці не было. Таму што навошта мне разбірацца, калі ўжо хтосьці за гэта ўсё зрабіў за мяне. Так. Я не магу? Чаму я не магу наверх забрацца? Типа мы удвоих павінны пацягнуць альбо што? Што з гэтай вяроўкай не так? Я на пачатку нулявых якраз праз DOSBox у старай гульні гуляла. Занадта шмат. А, ну, такое ёсць. Калі доса няма. У мяне пад рукой просто быў увесь гэты час той самы ноутбук, з якога я і гуляў. Ну, уявіць сабе ноутбук на досе, чорна-белы, ну, по типу ноутбуку, якога не каляровы монітор. Ось, я не памятаю, што за кампанія яго зрабіла, але вось у мяне быў такі. Там нават батарэйка да яго была, і батарэйка важыла, можа, нешта, ну, па адчуваннях, кілаграма 3, можа, 4. Ось, толькі батарэйка. Ось, і мне неабходнасць эмулятараў не вельмі патрэбны былі. Хутчэй за ўсё, я не думаю, што ён зараз працуе, потому што батарэйка згарэла, там частка кампа падпалілась, праплавіла пластык нават. Але цалкам збольшага па тыпу ўсё астатняе працуе. Калі можна падключыць яго проста ўключыць, то ён бы працаваў, можа, зараз нават. Там птушка закратна. Тут шмат чаго увогуле. Тут ёсць вось нешта гэтае самае, як яны, гвоздзі, так, цвікі убітыя ў сцяну. Тут нешта соль, да якой мы дацягнуцца не можам, узаемадзейнічаць не можам. Вось гэта нешта. Тут у нас, там яшчэ сядзіць, вось гэтая рыба дакладна, з ёй магчыма будзе узаемадзейнічаць. І гэты повар, які халера яго ведае тут таксама, ён проста сядзіць і мне размаўляць. Што ў куфары? А вось нельга з куфарам узаемадзейнічаць. Чаму не? Чаму я не жадаю узаемадзейнічаць? Па выглядзе рэчаў шмат, за якімі узаемадзейнічаць. На самой справе нічога не адбываецца. Мне больш шчасціла, што бо Windows XP заўсёды запускала гульні праз свой DOS. Магчыма, і я вось рэальна за ўсё жыццё, колькі, ну, па тыпу старых гульні запускаў, мне ні разу не спатрэбілася DOS-боксам маецца. Ну, па тыпу, просто ні разу. Ось. Адзін раз нейкі пэўны момант было, і то я там абыход нейкі зайшоў, які быў прасцей. Мне не абавязкова было DOS-бокс запускаць. Вось гэта цікава. Бачылі, ён там скокнуў? Так, это дакладна яшчэ на гэтай задача з таймінгам, так што давайте наверх закінем. Так, аднаго пададзем сюды. Ну, куды ты пайшоў? Назад. Ды ён ідзе. Што ты робіш? Час ад часу яны мяне здзіўляюць. Зараз закінем аднаго наверх.
Гляди, ён скочыць, а той павінен трымацца за тую вяроўку. Так, мне падаецца, што так і ёсць. Просто, блин, яны дурныя, як бзда. Я націснуў, бачылі, ён зараз падскочыў, так? З таго, што ён зараз падскочыў, я міма яго націснуў, і гэты пайшоў, прыгожы пайшоў на яго месца. Ось такая халера. Тайм... Гульня. Патрымайся ты даўжэй трошкі, а? Я просто не магу, вяроўка тоненькая, мне нацэліцца патрэбна. У мяне пачынаючыя сямёркі гульні не хацелі запускацца дасаўскія. Ну, вось, мне падаецца, гэта момант, калі я ў старой гульні не гуляў у асноўным. Прыкладна на сямёрцы. Прыкладна. Я не памятаю там дакладна. Оп. Атрымалася. Так, вызвалі мяне. А як тебе вызваліць-то? Разумны ты наш. Падказаў бы як хоць. Можа мне патрэбна моцнага прывесці сюды? Давайте памяняем іх месцамі, паглядзім, да чаго гэта прывядзе. Ну і куды ты ідзеш? Бачылі? Я нічога зараз не націскаў. Я націснуў вось тут справа знізу, і зараз ён пайшоў вось такім дзіўным чынам. Так, зараз ты. Не-не-не, спынісь, не ты. Ось ты. Добра, гэта не дапамагае. Што ў нас ёсць? Табурэтачка ёсць. Я не ведаю. У нас ёсць перац. У нас ёсць кань эліксір. Я так разумею, эліксір дабрыні. І пальчатачка. О, давайте пальчатачку на мідболах выкарыстаем. На контррондале добрая ідэя. Это добрая ідэя. То бок аднім стаць на... Зверху на яе, можа быць, і потым іншым падняць. Але не, там адзін падымае над... Не спрацуе, таму што яна як прадмет працуе. Я на яе нельга проста ўстаць. Перцу котлеткі? Добра. Там просто соль ось 100%. Ну, неяк патрэбна нешта зрабіць. Прычым, паглядзіце. Ось ён бярэ, падымае, і атрымліваецца, я туды магу насыпаць нешта. Давайте. Перец. Не тое. Не атрымліваецца. О, стульчик. Не. Окей. Пальчатку. Не. Давайте... Я не ведаю. Вось у гэтага. Не, таксама не. Блин. Я ўсё просто паўзаемадзейнічаю. Прадметаў да халеры. Ну, з якім ўзаемадзейнічаць, звычайна іх як бы ёсць, але да іх да ўсіх не дабрацца. А тут атрымліваецца ўсё на экране, па тыпу ўсё можна паўзаемадзейнічаць. Можна туды перац? Не, нельга. Посыпаць котлеткі перцам. Ну добра, дамовіліся. Выбару няма. Так глядзі. Насамрэч. Паглядзім, што гэта зменіць. Можа там у зале той нешта паўплывае. Нічога не адбываецца зараз. О! Занадта пякуцім.
Перца занадто шмат. Так, той, хто любіць... Вось гэта любіць мітболы. Так, вось гэты хлопец. Літаральна напісана Ом Капок, lover of meatballs. А вось гэты Глоціок, lover of cockroaches. Cockroaches гэта тараканы, карацей. Блін. Перец гэта добра, але гэта нічога глобальна не змяніла. О, гэту рыбу можна выкарыстаць таксама. Окей. Неплохое взаимодействие. Забрали соль. Рыба не пила, а рыба тверозая. И она рыба-меч. Один любит митболс, другі cockroaches. Магчыма гульня про гэта. Блин. Нам гэты персонаж не падыдзе, ён такі. Я паважаю мастацтва стварэння ежы, таму я гэтага рабіць не буду. Зараз мы правядзем таго, якому похер. На сэнсе мой можна краты перапіліць. Не упэўнены. Давай спачатку мы і соль, і пепер дададзім туды. У сэнсе. Оп, дадалі раз. И кандликсир. Доброликсир. Попробуем додать. Блин. Не атрымалася. У ежу думал додать его. Эликсир гэта. Чакаем. Не падабаецца. І гэта нічога не змяніла, то бок мы дадалі туды і соль і перец, а результат не змяніўся. Не разумею. Гэта складана, блин, гэта экраны 2, блин, нешта не... Дагэтуль плюс-мінус, і потым прарыў нейкі быў. У папярэдні, ну, на пятнічным стрыме таксама было такое, што трошкі было складаненька месцамі, але неяк прарываліся. Тут у мяне гэты экран нешта ў мяне у тупняк прыводзе. Блин. Я далей не могу прайсці канкрэтна за гэтай клеткі. Так? То бок, калі б я мог прыдумаць, як яе вызваліць там, то я бы і вызваліў, так? Давайте на табуретку. А можна падрыхтаваны, што ўжо ляжыць, эліксір наліць? Давай паспрабуем. Я гуляю пагляджу, ці можна... Не, з ім нельга ўзаемадзейнічаць. Мне цікава, чаму гэта самае. Звычайна можна ўзаемадзейнічаць з гэтымі персонажамі, якія вось, ну, просто ёсць. Повар гэта. Але не, у гэты раз чамусьці не. З імі просто немагчыма ўзаемадзейнічаць. Пачатку на тебе. Не? Добра, не ацаніў нашага гумору. Можна нешта зрабіць, пакуль яны размаўляюць. Давай уважліва, давай паспрабуем. Добрая думка, можа быць, насамрэч. Зараз соль дадам. Вось ён бярэ новы мітбол, з яго робіць. Зараз я пагляджу. Ён высоўваецца там зверху. Ён жа галава яго прасоўваецца сюды, мы можам зверху яго дзёбнуць чым-небудзь. Можа, у гэты момант патрэбна ўзаемадзейнічаць. Вось ён зрабіў яго, забраў.
А, вось оно ёсць узаемадзеянне. Я, ў прынцыпе, магу яго... Так, глядзіце, так і будзе. Бярэм. Солім гэтыя мідболы. Злуем яго такім чынам. І зверху паспрабуем кайнд эліксіры гэтыя выкарыстаць. Можа, ён падабрэе. Ці можам пайсці худзенька на той экран? Можам, можам. Але ў папярэдні раз гульня сама спыніла мяне і чакала, пакуль з'явіцца гэты хлопец, так што хутчэй за ўсё не атрымаецца. Чакаем, чакаем, чакаем. Не, нельга. Я просто не магу з гэтымі хлопцамі нельга ўзаемадзейнічаць. Скрынку выпнуць пад кухара? Давай паглядзім. Перабіраем. Ну, яна так-то нельга ёй ўзаемадзейнічаць, так што сумневы ў мяне вялікія. Ну, можа быць, мы інгрэдыенты не ўсе дадалі. Можа, нешта яшчэ патрэбна. Мне здзіўляе, вось самае дзіўнае для мяне, гэта тое, што можна дадаць і соль, і перац, і што мы потым з гэтым робім? Чаму мы не можам забраць гэта? Ну, па тыпу, на халеру рабіць дзве спецыі для ўзаемадзеяння, калі дастаткова адной. Вы разумееце, у чым маё? Падкласці нешта. Пачатку. Блин, пакуль ідеі няма. Можна, з кейса можна ўзаемадзейнічаць. Вось гэта, калі ён яго падняў. Блин. Кейс, на якім ён сядзіць, там па тыпу з'яўляецца слова кейс. Карацей, там можна ўзаемадзейнічаць з ім, калі ён падскоча, але я не магу. Ну, ён па тыпу адмаўляецца. Можа, гэта добры павінен паспрабаваць. Зараз, ну, чакаем. Пачатку ты мне з кім лазілі? Так, я паспрабаваў. За аднаго як мінімум з іх. Я не ўпэўнены, што за абодвух. Давайте чакаем, чакаем, чакаем. Вось, бачыце, кейс з'яўляецца. Ён гаворыць, не. Я магу... У мяне ёсць пачатка, зэдлік, кайнд эліксір, соль і перац. Мне падаецца, мне прадметы не хапае на гэта. Цвік. 100% нам патрэбна вытраць цвік адтуль і падсадзіць повару. 100%. Блин, упэўнены. То бок мы павінны выканаць яшчэ штосьці. Давайте яму просто паспрабуем зэдлік. Ну, ні халера не дапамагае зэдлік. Мне цікава, з гэтай рыбай хоць што-небудзь зрабіць магчыма, не? Ну окей, яно там будзе вісець для разгім. Давайте пальчаткай палезем у скрынкі. А каструлю пасадзіць, мы спрабавалі паперчыць. Каструлю нельга ўвогуле ніяк пазаемадзейнічаць. Справа ў тым, што яна рондаль гэты, калі мы яго адчыняем, з ім узаемадзеянне ўсё, там унутры знаходзіцца па тыпу фэллоу, па тыпу чэл просто там сядзіць. Гэтага чэла мы, ну, узаемадзеянне з ім не працуе, таму што ён па тыпу неўдала да яго не дабрацца. Хутчэй за ўсё ўзаемадзейнічаць магчыма толькі вось з гэтага боку. Але таго, каб тут апынуцца, патрэбна птушку гэтую вызваліць. То бок усё зацыкліваецца вось на гэтую птушку пакуль. Вось глядзім, рондаль адчыняем, так? О, пачакай-ка.
Я там адпачываю. Блин, а чаму дагэтуль размова не ішла? Он такой, сябра мой, тебе спрабуюць зжэрці, цябе ўжо гатуюць. І он такой, не-не-не, я тут у сваёй ванне, караце, адпачываю. Хлопцы, няма чаго бянтэжыцца. Чел? Угу. Можа быць, рэальна яму патрэбна засыпаць туды. Ну, просто не атрымалася дагэтуль. Оп, бярем і соль на яго. Оп. Ага. Зараз яго прыгатуем. І он такі, о, салевыя ванны, як цудоўна. Такія, зараз табе салевыя ванны будуць. На табе. А чаму перац не працуе? Блин. Солёная рыбка под пиво. Так, там чало? Не, чел по типу. Треба його поставити на плиту. А як я його поставлю на плиту? Опа, ножик. Почекайте-ка. А, гэта... Яны розныя по типу? Я не разумею. Чаму зараз ён дастаў нешта новае з іх? Давайте так, до птушки доберемся. Як гэта? Не ножовка, напильник, карацей. Отрезать нос рыбе. Так само вариант. Давайте спробуем вызволить гэтага хлопца. Добра. Можем паперчыць. Спробуем пасадзіць і паперчыць, што толькі можам. Добра, гэта не працуе. На рыбу тады. Сапраўды, можна на ёй патрэбна. Цікава, што яшчэ? Там гэтага чэла патрэбна, пэўна, напужаць тым, што яго гатуюць. Здзекуюся над ежай. Не, нормально, нормально, ўсё ў парадку. Мой звычайны паўдзенны на кухню. Так. Паперчыць? Не? Не працуем. Яшчэ солі. Не, гэта не жадае дадаваць яму солі. Добра. А, может быть, до добрага? Давайте добрага паспрабуем, каб ён паспрабаваў птушку вызваліць. Альтэрнатыўны варыянт. Прыгожа не самы разумны. Ну, ён затое робіць рознае. Но, што за кабзда? Поехали зноў. На кейс пад кухарам. Добрая думка, паспрабуем. Трошки пазней. Ой, блин, не то я націснуў. Зялёнага да птушкі? Вось гэтага повара? Зялёнага ў сэнсе, альбо гэтага разумнага в сэнсе. З нашых, так? Ну, гульня. Не дае мне зрабіць гэта. Ды... Тайминг, блин. Вельмі хутенька гэта патрэбна рабіць. Яны адпускаюць вельмі хутка. Так, где яна там? Вось. Не, ён толькі вушы сабе пачысціў. Не дапамагло. На халеры гоблінаў лепш гобліны рабіць.
Добре, добре, файненько. Файненько. Так, злуєм чела. Я не ведаю, чаму я не вызваляю. Я згодны, ён павінен быў. Ну, гэта настолькі нейкая відавочная халера была. Гэта файл. Ну, па тыпу файл, які ён не нажоўка, ён па тыпу напільнік. Вось, але ж класічная гэта самая гісторыя з пабегам з турмы. Не працуе на кейсе. То бок класічная ідэя вось гэтага пабега з турмы і ну, напільніка. Таму я думаю, што гэта яно. Можа быць, у троннай зале можна нешта зрабіць? У нас трошки прадметы з'явіліся. Дзюрка, ты навошта? Окей. Што туды можна? Соль. У дзюрку. Не. Перац. Добралексір. Не дапамогло. Ножовка. Не дапамогло. Пальчатка. Добра, усё гэта не працуе. Ты? Я просто так разумею, ад ахоўнікаў яго па чарзе патрэбна пазбавіцца, і тады мы прасунемся наперад. Можа, якая частка клеткі мае сэнс, паспрабуем зараз. Можа, не даглядзеў. Можа, яна з'яўляецца толькі, калі ты ўжо зверху там. Это Олдер Гоблінсон, ці просто грэцкі Dead Metal гурт? Адкуль ты ўпэўнена, што гэта грэцкі? Можа, ён італьянскі? Так. Так, стоять. Что вы робите, блин? Стоп. Ты. Назад иди. Ты. Калібріус, так? Зараз я шукаю нейкий пиксель, там може бути. Пальчатку тебе. Не ведаю. Там няма ніякага пікселя гэткага, каб адрознівалася. Пачакайце-ка. Ёсць, там мікра-мікрапіксель. А ё-моё. Ачмурэнны пабег. Просто майстер. Вось і цвік ёсць. Так, ёсць. Цудоўна. Там нават не цвік, а кнопка просто. Там літаральна, вось зусім ты ўверх трошки мыш заводзіш і адчыняецца экран, разумееце, то бок тут 3 пікселя ёсць. Раз піксель, 2 піксель і 3 піксель. І патрэбна вось канкрэтна на 3 піксель было, вось на гэты. Вышэй ты ўжо не можаш. Таму што менюшка адчыняецца. То бок вось тут патрэбна было націснуць. Наколькі піксель хантинг, а? Літаральна піксель-піксель. Так, ты можаш адысці, у прынцыпе, ўсё гэта хлопча зробіць. Можа, вы бы і заўважылі, каб не літары спіса. А, ну, выбачце. Там просто супер-пупер такая
Мелкая херня. Літаральна там може пікселя усяго, я можу нават палічыць, колькі пікселяў у якой зоне, ну, па тыпу, якая зона ўзаемадзеяння. Яна ўжо зараз не паказваецца дакладна, але прыкладна яна 1, 2, 3, 4, 5 пікселяў на 2 радкі, па тыпу, прыкладна 10 пікселяў зона ўзаемадзеяння. 10 пікселяў. Ну, яно было лагічна, яно было настолькі відавочна, што я вельмі здзівіўся, калі мы не можам проста націснуць на яго і атрымаць патрэбны результат. Чакаем, чакаем. Чакаем, давай. Забраў, зараз ён будзе крычаць на яго. Оп, падклалі. І ўсё? І ён сядзіць далей? Прызвычаіўся? Што за халера? Я не разумею. І зараз просто у чым розніца? Мы зрабілі, дзе не можна зрабіць. У чым прыкалдас? Я зараз чакаю, можа быць, калі ён яшчэ раз яго разлаваць. А, можа быць... О, можа быць, гэтую кнопку патрэбна... Блін, новую патрэбна здабыць. Можа, іх патрэбна у мітболы дадаць? Так, у мяне... Так, пачакайце, дай пачытаю. Мне спачатку падалося, што 4-й пункт меню гэта кіднапінг. Не, гэта не ён. Ён добры эліксір. Ёсць ідэя, трэба шарик забраць зверху, ён яго кідае. А, маеш рацыю. Дакладна. Угу. Трэба зрабіць добрую котлетку. Ён усмактаў тую кнопку. Ну, по тыпу, я не ведаю, наконт, што ён зрабіў з кнопкай, але давайте паспрабуем наступнае. Мы здабудзем гэтую кнопку ў любым выпадку зараз. Забярэм яе. Потым мы бярэм, паспрабуем яе упіхнуць у мітбол, бо гэта можа дапамагчы. Ну, по тыпу, той з'ясі мітбол з тым самым, з кнопкай, яму будзе дрэнна. Вось, гэта адзін з варыянтаў. Другі варыянт, гэта вось выкарыстаць і рэальна злавіць мітбол у паветры. Угу. Так, я заўважыў, што яны падкідвае, але чамусьці я не склаў 1+1 і ў мяне не атрымалася. Окей. Гэта не працуе. Так, гэта ставім вось тут, уверсе. Ты соліш мітболы. Ідзеш сюды, чакаеш. Чакаем. Весці кнопку гучыць лагічна. Лагічна, жахліва. Ну, блін, там же ж гэта гіганцкія пачваркі. І мы у такім... У анімацыйным, скажем так, сусвеце тут. Нікаму гэта не нашкодзіць. Вы бачылі? Ён проста, ну, праціснуўся скрозь яго. Ён завіс, але нічога не адбылося. Давайте яшчэ раз спробую. Нарэшце эліксір спатрэбіцца. Па тыпу эліксір на мітбол паліць? Альбо нешта такое. О, блін. Кнопкі няма. Нешта складаная камбінацыя, слухайце, для таго выпадку, што я немагчыма паўтарыць зараз. Блін.
Може так і треба. Я говорю, призвичаюся. Сел на кнопку, сядіть і далі. Призвичаюся. Спочатку не сподобалося, а потім призвичаюся. І Валера. Я могу больше собрать. Просто с запасом одразу. Не, таки не, без запасу обойдешься. Нам кожен раз потрібно здобувати кнопку. Так, тому треба вельми розумно її використовувати. Я не бачив, що цікаво, я не бачив там кнопки взаємодіяння з мідболом. Коли він був там на версії, там не було, він не підсвічувався. Але знову ж, гульня може мене підманувати, тобто там у піксель не трапив. Ну, ось, я боюся, що ми зараз марнуємо час. Магчима, кнопка правильна штука, але нам потрібно ще щось. До чого ми не здогадалися ще. Так, йдемо сюди. Давай. Зараз він надасть ось гети. Розлавана зараз з'явиться. Давай. Оп, з'явився. Єсть, з'являється. Блін, не поспів. Там з'являється, там просто піксель, у піксель треба трапити. Магчимо, мідбол магчимо забрати. Там яшчэ, каб вы разумелі яшчэ, у гульні ёсць хітбоксы у саміх гоблінаў. То бок калі ты занадта блізка ставіш гобліна да прадмета нейкага, з якім ты жадаеш узаемадзейнічаць, ты не можаш узаемадзейнічаць з гэтым прадметам. Таму я не магу ўзяць і паставіць гоблінса просто там, дзе я жадаю. Мне патрэбна яго ставіць трошкі далей. Але з-за таго, што таймінгі, мне патрэбна разлічыць так, каб ён паспеў дайсці да гэтага месца. Вось такое ускладненне ёсць. Чисто геймплейне, то бок яно не дадае да пазла ні халеры, яно просто ускладняе магчымасць. Дык вось што азначалі котлеткі ў спісе, цвікі і мідболы. Так, класічныя мае рэлефаўскія котлеткі. Кожны раз такія гатую. Так. Робім вось так. Перасовуем яго сюды. І тут станеш, трошки каб не зачапіцца. Переключиліся, чакаем. Полная сконцентраванасць. Рэакцыя будзе зараз просто падмена мідбола, карацей. Давай, ось зараз ён забірае, зараз ён з'яўляецца раззлаваны. Оп. Я замяняю. Эй! Твою ж... О. Ну, я ж натиснуў. Пачвара, блин. Захавацца і загружацца прасцей? Блин, лагічна. Да, блин. Зараз абыдзем. Цікава, што напільнік дагэтуль з намі. Так, ён усё яшчэ ёсць. Ён можа спатрэбіцца, хутчэй за ўсё спатрэбіцца. У гэтай гульні звычайна табе не пакідаюць прадметаў, якія табе не патрэбны. Ну, ты іх выкарыстоўваеш у апошні раз, атрымліваецца. Зараз мы захаваемся літаральна перад гэтым, таму што рэальна падрыхтоўка гэтая яшчэ займае пэўны час. Мо эліксір на яго трэба ліць адразу. Давай паспрабуем як мінімум яго забраць. Таму што мне падаецца, мідбол гэта патрэбна будзе кінуць вось у гэтую штуку. Па тыпу гатуем яшчэ далей чэла. Так. Захаваемся зараз.
Meatballs. Так, поехали. Соль. Ідзем сюди. За гэтага станем вось спецыяльную кропку. Вось тут. Ты, падрыхтаваліся. Давай. Ось зараз він забрав тую. Ён... Можа мне патрэбна... Блин, я не ведаю. Давайте загружаемся. Можа я націскаю просто дрэнна. Можа адразу насамрэч выкарыстоўваць, адобрыць яго. Давайте паспрабуем. Зараз паспрабуем адобрыць. Просто мне падаецца, там не паспеецца нічога рабіць у гэты момант. Ён нейкі вельмі кароткі момант насамрэч. На іншыя ўзаемадзеянні звычайна больш трошки часу даецца. Новы мідбол пайшоў. Вось зараз пайшоў атручаны наш мідбол. Оп. Бярем гэтага хлопца, бярем добры эліксір. Оп, атрымалася. Сапраўды, патрэбна было просто выкарыстаць добры эліксір. Аддаў яму. Зараз паглядзім, ці будзе результат гэтай працы. Нічога, ён там не з'явіўся? Ну, реально, он просто працягвае забирать их. О, глядите, добрые, реально. Так, взаимодействовать с ним мы не можем. Цікаво, а что для нас глобально это змяняє? Так. Ну, глобально просто ж ситуация не изменилась. На этом экране не изменилась. Оп. Блин, я подумал, что он там забрался кудись. Ладно. А что за око торчит? Дай-ка. 4 вочка я бачу, так. Але ж праблема ў тым, што любыя ўзаемадзеянні не працуюць. Таму што, ну, па-першае, гэта мне проста не працуюць, так? І ніхто з іх не жадае ісці далей. Ну, і ў мяне атрымліваецца ўзаемадзеянне вось толькі гэтая дзюрка на гэтым экране. Там і наверху зверху пераключатель ёсць, але да яго не дабрацца. То бок, калі я знайду спосаб, як уверх падняцца, можа быць, я штосьці і зраблю. Зэдліку малаверагодна, малаверагодна. Чай за ўсё не дацягнемся. Оу. На карніз магчыма заскокнуць, выкарыстоўваючы зэдлік, і ён па тыпу... Блін, гульня. Я не ведаю, як гэта... Блін, я ж націсну. Давай, гульня. Так. Зэдлік. На руки. Оп. Ачмуреть. Переключальник. Ну, блин. Ну? Гульня, твои тайминги меня добивают. А вот зараз я не могу натиснуть, потому что Винкл загораживает своим носом усё. Давай, гульня. Я не могу натиснуть на это. Ты можешь потрымать свой палец там да ўжэй калі ласачка.
Мяне гэта забівае зараз просто ўнутры нешта просто памірае кожны раз, калі у мяне гэта не атрымліваецца. Я, ведаеце, просто ёсць гульні на па тыпу на вашу хуткасць, так? А ёсць гульні на вашу па тыпу на вашу фантазію, так? І ладно, мне падабаецца тут, што ёсць моманты на таймінге, але калі ўжо разабраўся, што патрэбна рабіць, і ты не можаш проста зладзіць з кіраваннем, не таму, што ты гэткі неправільны, а таму, што, блин, гэта літаральна, ну колькі тут, пікселей 30-40, якія зачыняюцца на вельмі кароткі момант, і персонаж просто не даходзіць. Бачыце? Ось зараз ты, ой, гульня, ну якога хера, а? Вось зараз я надолю ў гэта. Давайте захаваемся, каб зноў сюды не лезть. Up. Throne. Верхнюю частку трона. Развуш тут, мне падаецца, можна будзе прайсці просто, не? Так, можна просто правуш прайсці. Там пісала Дор на адным пікселі. Дык вось яно дзіўна, што, па-першае, гэта Дор, а па-другое, праблема не ў тым, што я не магу здагадацца да таго, што рабіць. Я не магу туды націснуць. Вось, таму што ён, ну, альбо калі ён блізка занадта стаіць, то ён закрывае, калі ён далёка стаіць, то ён не паспявае дайсці да яе. То бок мне патрэбна было дацягнуцца яшчэ. Язык ёсць. За язык яго крані. Опа, вочка адчынілася. Добра, што гэта мне дае? А гэта на логіку і цярпенне. Так, вось оно просто выпрабоўвае маё цярпенне. Памятаеце? О, не халер сабе, ты вылез. Окей. Памятаеце гэтую гульню Getting Over It, якая па тыпу лезці нешта ўгару на учэле, які за чэла, які сядзіць у жбане нейкам. З малатком такі яшчэ, можа ведаеце. Вось па тыпу там да места вось такія моманты. Можа на Pentium 2 яно працягвалася даўжэй. Маеш рацыю, хутчэй за ўсё, можа тут проста кадраў занадта шмат ужо. І гэта ускладняецца ўсё. О, можна далей прайсці, атрымліваецца. Што малаток з мужиком у жбане рабіў? Ну, лепей спытаць у малатка. Альбо што рабіў мужик у жбане з малатком? Я так-то магу адказаць на гэтае пытанне. Ён лез угару. Калі ў язык і іншы момант, давай-ка паспрабуем гэтую ідэю. Хутчэй за ўсё нічога не дасць, але паспрабаваць варта. Таму што не вельмі зразумела, навошта вока, ну, навошта гэтае вуха ўвогуле. Ну, у сэнсе, блин, не вуха, а вока гэтая. Вельмі дзіўная халера. Просто закрылася. Зараз, можа, нешта знайду яшчэ натыкаць тут. Да не, няма нічога. Добра, давайте на той. Броня. Можна Getting Over It накидаць. Ну, по вашему ожиданию. Я не гуляў яе, але насамрэч мне ў пэўны момант было зацікаўленасць такая. Я думаю, я цікава, наколькі хопіць майго цярпення. Цікава. Окей, гэта не вельмі дапамагае, насамрэч. Каменчык. Націскай. Окей. Цікавенька, цікавенька. А ты хто такі? Што?
Ён гаворыць, што ён кароль гэтага месца, і толькі яго сапраўдная карона можа вярнуць яму сапраўдны яго памер. Ага, окей. Фарбу скарасці нельга, пакуль рана яшчэ, тут шмат чаго можна паўзаемадзейнічаць. Угу. Ён сцвярджае, што ён і ёсць вялікі кароль, і демон, гэты дэмон яго трымае тут. Окей. Трэба скрасіць карону, выглядае як план. Мне падаецца, гэта тое, што патрэбна зрабіць. Мабыць, Моланток яго таксама тут уклікаў, вось мужик на гору лез. Дык мне падаецца, для таго, каб гуляць у доту, не патрэбна на гару лезть. Альбо ён наадварот збегаў. Пытанне ў напрамку. Так, а фарбу скрасці нельга. Ну, зараз паспрабуем. Пасадзіць язык. Добрая ідэя, паспрабуем. Так, пра падобнае гульні чуў. Jump King Only Up. Я трошки бачыў Only Up, Jump King не ведаю. Я, король гэтага стрыма, толькі вілка верне мне мой сапраўдны статус. Там бунт ужо пачынаецца, цішэй там. Так, у дзюрку я там сунуў што-небудзь, не? Не, нічога не сунуў. Ёсць, фарбу магчыма ўзяць, як мінімум з ёй магчыма ўзаемадзейнічаць. Угу. Так, гэта ўжо мы пыталі? Якраз так прыгожа. Ну, ён самы здольны на гэта. Нешта ён вырашыў, што не. Але ну, яна дакладна як аб'екта працуе, таму гэта важна. Не? Окей, як скажаш. Не. Ну, добра. Там вучоны яшчэ нейкі ёсць, яшчэ што-небудзь зараз знойдзем. Як там укусілі, давайте возьмем тады пачатачку. Не ждаю. Вучоная, раскажы, што ёсць. У інвентары шмат чаго ўжо набралося. Ага, гэты вучоны і зрабіў гэтую машыну, якая памяншае людзей. Ну, па тыпу, змяншаючая машына. Вось. І дэманы заставіў яго, прымусіў яго і зрабіць яе. Добра. Давайте паспрабуем пазмяншаць што-небудзь. Што мы там? Окей. Давайте паспрабуем зменшыцца. Давайте, зменшать его. Оп. Эй. Яму не спадабалася. Добра, ў іншым парадку. Окей. Добра, ніякага эфекта карыснага пакуль няма. Эй, Эйнштейн, можешь дать мне что-нибудь, что может зловить демона? Дай ему выпить эликсир добрыни. Ага. Ну, добра. Это мы паспрабуем зрабіць, але што мне, якая мне зараз карысць ад гэтага інфармацыі? Карону зменшыць. Магчыма.
Я ось зараз думаю, а што далей? Ось, ну, мы зараз здзеянняў на гэтым экране нічога. Ну, літаральна, давайте літаральна язык пасолім. Ой, не той экран. Таму што з гэтага новага экрана ў бране мы толькі новыя месцы ўзаемадзеяння атрымалі, а новых прадметаў не. Зменшыцца патрэбна. Дык вось справа ў тым, што не змяншаемся же. Так, не працуем. Спрабую за іншага, за прыгоженькага. Не, таксама не працуем. Мы можам перапіліць вяроўку. Мне падаецца, не, по-мойму, зноў жа трэба зараз піксель кожны там праверыць у асяроддзі навокал гэтай вяроўкі, бо як звычайна не спрацуе просто. А яна просто не выглядае яшчэ як тая, з якой магчыма ўзаемадзейнічаць. Давайте падымемся туды. Каб дакладна мы ведалі. Не, гэта не так. Аглядаем кожны піксель. Не, толькі шлем і ўсё. Пяро. Там ёсць нейкае пяро для ўзаемадзеяння. Дайце-ка. Што? Я зараз ачмурэў. Вось гэтага я не чакаў. Так, ладно. Добра, у нас ёсць пяро. Давайте, инвентар. У нас есть зедлик, у нас есть вот этот напильник, у нас есть эликсир добрыни, соль, перец, пальчантка и перо. Может, еще у брони нейкое ўзаемадзеянне есть? Пагуркать по броні магчыма. А у чым перо? Чым ён дапамагае? У нас же, нагадываю, у нас... Опа, у фарбу есть. У нас есть, атрымалася, мы можем маляваць зараз. Але чым яно нам дапамагае? Куды можа фарба? Ну, мы можам зараз пафарбаваць штосьці. Што мы можам пафарбаваць? Можа быць яшчэ... О, давайте мы яшчэ пойдзем. Блин, не туды. Вось. Там памятаеце невялічкія скрынкі вось гэтыя? Вось тут у баку. Давайте у іх паспрабуем сунуць наше пяро гэтае. Цудоўна, яшчэ адна рэч, якой трэба тыркнуць у кожны піксель. Больш такіх. Нам трэба жук, мы памалюем яго ў багоўку. Ага, маеш рацыю, але можа гэта не абавязкова можа быць жук. То бок ён можа быць нешта падобным на жука, мне падаецца, не? Ён жа таксама падыдзе тады. Так. Блин, а вось што з гэтым хлопцам рабіць, які там у рондалі? А дагэтуль накапаем на яго ці эліксіры дабрыні, ці змяншальны эліксір. Но мне падаецца, калі будзе нейкі жук, то ён і будзе ў тым невялічкім акенцы, якое было на экране з бранёй. Ой, у меня там дрот упал. Чекайте-ка. Так, я просто сам упал. Я подумал, что там коты нечто его скинули, не? Окей. У нас же дакладна нічога туды. Ну, у нас дадаліся прадметы зараз, каб на чэло там унутры повыкарыстаць. Давайте паспрабуем іх. Просто каб я быў упэўнены, таму што мне сумнева. Так. Не ожидаю.
Не, нельга. Навошта у нас пальчатка яшчэ засталася? Можа іх неяк сумяшчаць жа прадметы ў гэтай гульні нельга, толькі калі на штосьці выкарыстаць. Добра. Мне падаецца, мы змаглі здабыць нажоўку толькі пасля таго, як пасадзілі чэла. Можа быць, проста я не там націснуў. Можа там у іх ёсць нейкі парадак, у якім можна націснуць на гэтыя скрыначкі там, якія стаяць. Памяншальныя яшчэ. А я магу нешта паменшыць, паставіць і паменшыць адразу? Ну, я думаю, што калі хтосьці будзе, то вось у гэтай дзюрцы. Вось літаральна, мне падаецца, там схавана тое, што нам патрэбна. Пафарбаваць кнопкі? Неблагая ідэя. Мой спрацуе. Не. Блин, мне ад фарбы пакуль сэнсу ніякага. Мы нешта атрымалі, а быццам бы ні халеры не атрымалі ў выніку. Не герой трэці адпраўляецца 500. Дзякую вялікі. Язык вуха. А давайте язык размалюем. Просто я не ведаю на халеру. Потому что можем. Мяне яшчэ здзіўляюць вось гэтыя штукі. Вось, по типу, можна сунуць у розныя дзюркі. Ну ладно. Ні халера не працуе. Вока яшчэ ж ёсць. Неяк вока, насамрэч, самае незразумелае з гэтым. І язык тут. Намаляваць вока. Справа ў тым, што яны, вось гэтыя вочкі, якія ззаду, з імі ўзаемадзейнічаць нельга. Ну, і што ён? Просто так хаджу сабе. Не, он просто проходит, тут по типу ніякого взаємодії нема. Ну нехай йде, а потім за язик. Ну давай. Натиснув. Ну і як же, звичайно, там, блін. Ось куди він пішов? Я натиснув ось тут. І він одійшов нахрен. Опа. Ти маєш рацію, але я не розумію, що це дає. Так. Добре. А чому? І що далі? Блін, він його з'їв. Ми можемо його подобрати зараз. Тільки шкалера нейка відбувається. Блін. Гэта зусім нейкае, мне зараз мозг только што выбухнуў. Што? Гэта настолькі як камбінацыя нават не гучала, што я вырашыў, што гэта несур'ёзна. Вось ён выскачыў. Перапазае на іншы бок. Ну, падыходзь сюды. Ён не жадае падыходзіць далей. Вось на гэтую штуку патрэбна было выкарыстаць, я ўжо не паспею хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё ў дзюрку пасунуць. Не? Так. Дакладна патрэбна проста выдаць на гэтага жука, калі ён там стаіць нейкім чынам.
Трэба праз дзюрку справа, у сэнсе. Дзюрка справа, вось гэтая, яна ж нічога не робіць. Ввогуле. Я думаю, гэта дзюрка справа, бачыце, яна з гэтым самым, з Лэйдзі Баг, карацей, вось гэтая іншым тыпам жука. Мне падаецца, яна не для караля, то бок нам спачатку з гэтым разабрацца. Вось. Яны руку ў яе суюць. Адзін яго просто выкідывае, халера ведае куды. І ён не высоўваецца. Давайте зазірнем, куды высунецца наш разумны. Таму што тут літаральна вось гэты наш... О, вось, ідэальна. Ён павінен хутчэй за ўсё прайсці праз вуха і потым сунуць, карацей, ну, паліць жука. Праз дзюрку. Что все таки план. Ну, блин, ну, гульня, давай. Давай, лезь наверх. Давай. Нарешті. Так, нехай проходить. Блин. Гульня, ты меня добиваешь. Ну за что? Чому ён туди йде? Ну навошта ти гэта робиш? А вы зараз він пройшов просто наскрозь, правильно? Кабзда. Боль. Навошта? Чому? Гульня. Я ж тебе уже протискал. Так, вуха. Ты, натискаю. Зараз. Есть. Комбинация кабзда. Так, ты идешь униз. Давайте-ка захаваемся вось зараз. Літаральна ў гэты момант. Я не могу захавацца ў гэты момант, добра. Так, эліксір, вось у гэтую халеру. І он яго ўжо з'еў. Знізіць FPS у гэтай налады няма. Я магу музыку змяніць і шрифты. Зараз праверым правую дзірку, добра. Што будзе, калі котлеткі выйдуць на першае месца? Гэта будзе стрым, кукінг стрым пры згатоўкай котлетак. Вось. Прыкладна такую ідэю закінулі і пакраху яны лезуць уверх. Так. Терпение я уже пакраху губляю, таму што гульня просто... Праблема не ў тым, што яно складана, а ў тым, што просто гульня не робіць нават і блізка. Ну, тыпу, патрэбна зрабіць пэўную колькасць дзеянняў, каб атрымаць результат хаця бы набліжаны. Пры гэтым ён не заўсёды адзін і той жа атрымліваецца. Вось. Укі задавальнення салоды MP3, вось яна і ёсць. Забраць мо гэтым патрэбна дакладней, калі ласка. Я не ведаю, зараз униз скокнуть. Оп, униз он может скокнуть, добро. Третий пункт, на споткание. Пойдешь на споткание с шортом? Что? А, вось, блин, реально рука сюда высовывается? Я не заўважыў. Я выбачаюся, я быў упэўнены, што гэта, ну... Так, а я магу неяк? Зараз спробую их пересунуть у один на один экран, а потом на другие. Просто там залазить незручно. 3 пункты были: фонд, мюзик и дейт. Ну, по типу, не дата, а не споткання. Фінгусом. Ну, так. Фінгус адолеў. Там еще правильно, рука з'являецца, то бок тэарэтычна я магу зрабіць. Адзінае, што трэба стаць вось тут і захавацца. Таму што там будзе скок униз. І гэта зноў суперкамбінацыя. Падрыхтаваліся, захоўваемся. Кокроуч. Так, ты. Вуха, ты. Оп, ён высунуўся. А чаму ты ў гэты бок выйшаў? Ідзе назад. Давай, вниз, хутчэй. Часу няма. Так, і кайнд эліксір вось сюды, на дзюрку.
А чаму? Дарэчы, калі праз вуха і будзе ісці інша. Ну давай паспрабуем. Помилково угадав різні назви. Без проблем, зараз виправлю. Так, ёсць. Зараз вам я ще спіс аднаўлю. Усё, павінна было быць выпраўлена. Нырнурем. Бо забраць трэба жука. Думаеш? Яго патрэбна забраць, тады нам парадак правільны. Ну, па тыпу, нам дастаткова гэтага парадку. Я думаў яго паліць адразу, каб ён падабрэў. Ну, ты пойдзеш уніз, альбо не сёння. Давай. З часу не... Ну, ідзі. Давай, тормоз. Не атрымліваецца забраць яго. Як вы бачыце. Так, загружаемся. Паспрабуем замяніць іх месцамі, каб іншы прайшоў праз вуха, паглядзім, што тады будзе. І будзе розніца ў эфекце. Так. Ай, тормоза вы. Так. Оп, высунуўся і карону скраў. Ачмурэць. Ідзем нахрен гэты экран, пойдзем да брані. Корона вельмі нечаканая была. Зараз корону паспрабуем аткнуць. Я бы уже зараз скончыў, але давайте ўжо хаця бы вось. Дзе яна? У сэнсе, дзе корона, блин? Дай корону ў інвентару агульны. Так, вось дзе яна? На. Опа. Сапраўднага памеру стаў. Так, адчапіце мяне, каб я мог правучыць яго. Добра. Раманцем яго. Мяшай корону. У сэнсе, не, нормально. Я корону уже забраць не магу насамрэч. По тыпу ўсё, корона як ёсць. Мы правильное дзеянне зрабілі і ўсё, і на гэтым яно скончваецца. Давайте на гэтым я буду скончваць, бо сёння яшчэ планы былі. Вось, плюс яшчэ ёсць жаданне паспрабаваць. Калі паспею, то я выкладу на Nexus Mods яшчэ Disco Elysium версію, першую версію самую. Вось. І там ужо паглядзім, карацей. Так што на гэтым я буду скончваць. У меня перадос танк трошки зашмат. Давайте-ка Crown. Такой будзе у нас. Захаваўся. Добренько. Жадаю вам добрага вечара. У нас насамрэч шкада, што не атрымаўся Defiance, але на Defiance па выглядзе прыйдзецца яшчэ нармальна так тэхнічна падрыхтавацца, бо ён нешта не жадае вельмі запускацца. На гэтым я вас буду перадаваць. Гляджу, хто у нас чым займаецца. Дзе? Nine Ravens у Lords of the Rings Return to Moria разам з Шаграэлем і Куткі і Махачом Гарэзай. Ватафака у Сквад і Лепус у Ведьмары 3. Мы Ведьмара абмяркоўвалі сёння. Давайте сёння да Лепуса на Ведьмара. Ось. Добранька. Побачимся мы з вами заўтра. Магчыма, калі ўсё добра пойдзе, то таму што мне ўжо ўсё пераправерыць патрэбна, правильно? Перад тым як ужо заліваць на Nexus Mods, яшчэ раз пераправерыць. Таму, калі што, можа быць, магчыма, ўжо і сёння і будзе гэты самы Disco Elysium. Добренько.
Отправляю рейд. Доброго вам вечора. І ми побачимося з вами завтра. Я ожидаю вам доброго... Ну, доброго вечора я вже вам пожидав. 2 рази вам доброго вечора, можна от уже 3 рази.